Добрый день. Так, падаецца, і па гуку ўсё ёсць. І я ёсць, і гук ёсць, і готика ёсць. Ну вы паглядзіце тут які. Галоўнае, каб яшчэ новая гульня пачалася. Вітаю ўсіх. Вітаю ўсіх. Гульня была праверана. Спадзяюся, у гэты раз усё будзе нармальна. Нагадваю, у нас сёння гульня па рулетцы, то бок тое, што выпала на ёй, тое, што проста вы нагаласавалі, і тое, чаму яшчэ і пашчасціла, таму што яна не была топ-1. І мы просто абіраем такія гульні рулеткай, як выпадзе. Готика ўжо спрабавалі, у нас она выпадала на рулетцы. Гэта ўжо другі раз, калі яна выпадае, толькі ў папярэдні раз яна па тэхнічнай праблеме не атрымалася. Вось, і неважна, што я рабіў, я зрабіў некалькі спроб. Гэта насамрэч ужо трэцяя набытая мной готика. Вось, якая нарэшце запрацавала. Пры гэтым набываў яе, гэты раз я набыў яе ў Гоге, дзе я яе набываў ужо дагэтуль. Проста яны дадалі яе ў сваю праграму падтрымкі, то бок захавання старых гулень, дзе яны бяруць на сябе адказнасць, што яна будзе добра запускацца на ўсіх платформах, дзе, ну, на ўсіх кампах, на старых, на новых, дзе пажадаеце. Вось з гэтым я і дзяўбаўся. Канкрэтна ў мяне чамусьці нават самымі апошнімі патчамі яна не запускалася, набывалася два разы, спачатку набывалася ў Гоге, потым набывалася ў Стыме, потым зноў набывалася ў Гоге, ну, это трэці раз ужо зараз. Вось, і зараз яна нарэшце працуе, яна запускаецца, з ёй усё ў парадку, я правяраў яе, калі набыў, я адразу праверыў яе захоп, трэці раз, калі набыў, я праверыў яе захоп, я праверыў, ці ўсё працуе, і дзякуючы гэтаму, дзякуючы Гогу, мы можам зараз у яе пагуляць, таму што альтэрнатывай мне было бы усталёўваць віртуальную машыну і на ёй ужо запускаць гульню, і шчыра, гэта ўсё роўна неблагая ідэя, мець віртуалку сабе на выпадак старых гулень, якія не будуць жадаць запускацца, таму што такія мы можам знайсці, ёсць такая верагоднасць. Ось, але я скажу, што у прынцыпе збольшага старыя гульні у 10-х годах была вельмі вялікая праблема, што старыя гульні хрен ты запусціш, прям немагчыма запусціць. Вось, зараз яна неяк адступіла, я так разумею, што у Windows ёсць нейкі там праграмы сумяшчальнасці, і яно ўсё лепей працуе, таму што я бы чакаў, што большасць таго, што мы нават стрымілі са старых гулень, што яно ніколі не запусціцца на Windows. Ось, ну, у сучаснасці. Вось, а мы зараз будзем пачынаць. Давайте пра готику, не толькі пра яе складанасці запуска, а пра тое, што я памятаю пра готику. Готику я праходзіў першую, другую мне не спадабалася, не ведаю чаму. Мне спадабалася гісторыя першай, але працяга я не жадаў. Вось, і другая мне не спадабалася. Пры гэтым я гуляў готику пазней, чым большасць маіх сяброў, там яшчэ калі яна выходзіла, таму што яна мне не падабалася. Яна прям не падабалася мне. Але мяне так нахвалівалі, так рэкамендавалі праходзіць, што я ў выніку зламаўся і сам сабе проста для таго, каб зразумець, што я прапусціў. Ужо калі трошкі больш дарослым быў, ну там пазней то бок трохі. Нам не ведаю колькі. Насамрэч я не ўпэўнены, у якім годзе я праходзіў першую готику. Але я праходзіў ўжо, калі яна была старэлая, нармальна так, і яна мне спадабалася, яна файная гульня, і адзінае, што ў ёй я добра запомніў, што яе свае асаблівае кіраванне і даволі развіты свет, даволі цікавая тэрыторыя. Для тых, хто ведае сюжэт готікі, я думаю, вам расказваць няма чаго, але агульна давайте мы адразу прабяжымся, спойлеры будуць. Ну, такія, як бы, мінорныя для тых, хто не ведае сюжэта. Дык вось, готика у нас, готика па сюжэце, мы гуляем за чалавека, увогуле ўсе падзеі адбываюцца ў турме, на тэрыторыі турмы, а турма, яна не зусім звычайная, гэта магічная турма. Турма, якая была зроблена насамрэч не для людзей, але пра гэта можна гаварыць яшчэ падчас самой гульні. Па сутнасці наш персанаж нешта нарабіў, і яго кідаюць на тэрыторыю руднікоў, дзе здабываецца супер-пупер нейкая руда важная, магічная. Вось, на ёй працуюць, руда суперважная, але тэрыторыя турмы агароджана бар'ерам такім магічным. Бар'ер усё ў жывых істот прапускае, а назад не выпускае. Вось, таму можна трапіць толькі ў адзін бок. Калі ты прыходзіш туды, ты закрас назаўсёды. Таму вось наш галоўны герой якраз такі адзін з такіх вось гэтых вязняў, якія не ведаю, штосьці камусьці не спадабаўся, неважна. Гісторыя гэта дакладна не кажа, по-мойму, якая што канкрэтна наш галоўны герой зрабіў.
Але яго кідаюць у турму, кідаюць у гэтую пад гэтую браму, скажем, не браму, а пад гэты бар'ер, і разлік на тое, што ну ты давай карацей там здабывай руду, а мы вам плюшкі розныя будзем яшчэ засылаць. Вось за гэта. Так што ну там па сутнасці бартер адбываецца праз бар'ер, толькі за бар'ерам усе бандыты па сутнасці. Ну усе, хто чымсьці правініўся ў гэтым каралеўстве, там невядома, я сусвета не ведаю нічога за межамі гэтай турмы па сутнасці. Вось прыкладна такі сюжэт, і мы будзем за гэтага жабрака і адыгрываць, будзем хадзіць па тэрыторыі турмы і разбірацца, што ў іх там увогуле адбываецца, і па сутнасці даведаемся, чаму бар'ер быў пабудаваны. Вось, вітаю усіх, вітаю Аргана, вітаю Пурбай, вітаю Тэншык, вітаю Вулчара, усім вітанкі. Вось, так што зараз самае галоўнае, каб яна запускалася, яна захоплівалася нармальна. Я зараз можа быць сюрпрызы будуць, але новая гульня тады не пачалася нармальна, калі я першы раз набываў. Ты глядзі, працуем. Калі што чорны экран усё ў парадку. Мне таксама нічога не паказваецца. During the long years of his reign, he was able to defeat all foes of his realm. All except one. Нам прямо з самого початку розказують про бар'єр. Ну, почали все про бар'єр розповідати. Я просто не пам'ятав, гэта типу спойлер у гульні, альбо гэта прямо відкритою кажуть. Як так атрымалося. The war against the orcs took its toll, and the prisoners of the realm were to pay the price. The king needed swords for his army, and every man guilty of a crime, no matter how insignificant, was forced to work in the ore mines of Khorinis. To make it impossible for them to escape, the king sent out the best magicians of the kingdom to create a magic barrier around the entire valley. I was one of them. Something disturbed the delicate structure of magic. We were trapped inside our own barrier. 1 second of negligence was enough for the prisoners. Khorinis was now under the control of the convicts. The king had no choice. Прямо всю продвистор нам бахнуть. Month after month, the king supplied everything the prisoners needed. Month after month, they brought the ore to the edge of the barrier in exchange. Until the present day, another convict was brought to the cliff. He did not know, but he would change everything. In the name of King Robar II, bearer of the scepter of Verant, I sentence this convict to... Stop! Convict, I've got an offer to make you. This letter must reach the leader of the Magicians of Fire. You're wasting your time. You may choose your own reward. They'll give you anything you ask for. Very well, I'll take your letter. On one condition. Spare me the rest of his nonsense. How dare you? Keep silent. Right, send him in. Вельми бяспечна закидывать, конечно. Калі у іх літаральна ліфт быў. Добрый ранец. Leave him alone. And now scram. Get up. Не ведаю, у меня будзе магчымасць паузы. I'm Diego. Так, ўсё. I'm not interested in who you are. You've just arrived. I look after the new arrivals. That's all for now. If you plan to stay alive for a while, you should talk to me. But of course, I won't keep you from choosing your own destruction. Well, what do you think?
Так, мне пакінуць зараз магчымасць распавесці, таму што зноў жа катсцэна была на ангельскай. Ты, хто ведаюць сюжэт, вам нічога новага не будзе, але я спрабую, каб усіх, хто нават не гуляў і не ведае пра готику, каб таксама разумелі. Падзеі адбываюцца, я ўжо казаў, пад бар'ерам. Нам пра гэты бар'ер паказалі. Бар'ер стваралі магі, якія хацелі, ну, па сутнасці ідэя была, вось, там, карацей, руднікі, каб тых усіх, каго нават самыя мелкія правіннасці, хто бы што не парушыў, дарогу не там перайшоў, усіх кідаюць у гэтыя руднікі. Вось, і каб людзі не збегалі адтуль, быў план паставіць бар'ер. Бар'ер паставілі, нешта не пайшло не так. І бар'ер значна пашырыўся, значна больш стаў, чым хацелася б. Вось. І нават магі, якія яго самі зрабілі, у ім же гэтым пад гэтым жа бар'ерам і апынуліся. Вось. А ў гэты момант, калі ўсе трошкі прыхрынелі, што адбываецца, вязні гэтыя паднялі паўстанне і захапілі ўладу пад бар'ерам. Вось. Кароль працягвае дасылаць, я ўжо расказваў гэта, што кароль дасылае як бы рэчы, яму ўсё роўна патрэбна руда для вайны сваёй з оркамі. Вось, таму ён дасылае туды, што пажадаюць, ну, як бы абмен на руду, то бок гандаль вядуць праз бар'ер. Вось, каролю гэта вельмі патрэбна, але ўжо выбараў яго няма, і новых вязняў ён таксама працягвае туды дасылаць. І вось, калі ласка, мы тут, мы адзін з такіх вязняў. У самы апошні момант нам кажуць, тыпу, ёсць яшчэ вязень, слухай, ты, карацей, можаш атрымаць пад бар'ер, ты ўсё роўна трапіш, так? Але можаш узнагароду сабе атрымаць. Вось табе ліст, дастаў галоўнаму магу агня пад бар'ерам, і ён табе дасць, што пажадаеш, і будзе ў цябе ўсё добра. І вось, карацей, табе варыянт. Ну і, карацей, нас пасля гэтага кідаюць пад бар'ер. Нас сустракаюць, вядома, ударам у лыч, і пасля гэтага нас ратуе Дієга, які прыглядае за новенькімі. Вось, перад тым, як мы працягнем, важная, ну так, на сённяшні стрым важная аб'ява. У любы момант можа прыехаць дастава, там будуць усталёўваць, карацей, пралку новую, таму што старая таго. Вось, і мне прыйдзецца, карацей, магчыма пераключыцца. Вось, мне прыйдзецца, ну, перапынчык, карацей, зробім. Вось, я не ведаю, як там, што там. Таму гэта можа быць проста ў любы момант. Таму я вас папярэджваю, каб вы ведалі, калі што у нас раптоўна можа быць не зусім запланаваны перапынак, я нават не ведаю наколькі. Вось, я спадзяюся, не на вельмі доўга. Так, мне пра ДС карціць сказаць, я да панядзелку хэндзі згублю. Слухай, ну давай мы... Аргана, калі гэта хоць трошкі спойлер, то мы пакідаем гэта для стрымоў па дэстрэнінгу. Вось. Таму што гэта можа быць... Ну, я проста для тых, хто не жадае спойлераў спецыяльна. Ну, давайте так. Калі у гульню мы гуляем, мы яе абмяркоўваем. Мы можам абмяркоўваць нейкія старыя гульні, тыпу спойлеры да готікі, калі ласка. Я думаю, сёння не праблема, гульня старая капец, і, ну, там, прям супер у дэталі давайте не ўдавацца, але агулам такую гісторыю, як бы і для мяне яна не спойлер, і я думаю, што ты, хто не гуляў за 20 гадоў, я думаю, ну, вы бачыце, блин, дзе вы былі. Нават я, калі прапусціў хайп па ёй, і нават я пагуляў. Ну, вось, пазней значна. Так, таму што ты мне дапамог. Таму што патрэбна была дапамога. У іншым, буліл. Божа. Гэта шрифт. A suggestion? Yes. After this little incident with Bullet and his guys, you should be aware now that you need protection. І мне лепш прасцей слухаць яго, але чым чытаць, але, блін, я ж там вам тады не паспела. I'm here to show the new ones that the old camp is the best place for them. DS2 выйшла ў чэрвені, ўжо старая. Не, гэта так не працуе. Я бы сказаў, можа быць, у мяне няма канкрэтнай мяжы. Я бы сказаў, дакладна ў гэтую лінію не спойлерыць. Гэта дакладна ідуць гульні, у якія я не гуляў. Вось, калі якія не прайшоў, вось гэта ўсё, яны могуць ісці ў спойлерную зону, таму што гэта для мяне спойлеры. Вось, я разумею, што як бы, тыпу, чаму для цябе правілы іншыя, чым для гледачоў, але, ну, насамрэч, калі мы вырашым пагуляць у старую гульню, то лепей я нічога не буду ведаць. Ну, як бы, мне падаецца так цікавей. Вось, і мне цікавей, і вам будзе цікавей. Таму гэтага пазбіраем. Калі гульню гуляў, і яна можа старэй за 15 гадоў, то можна спакойна, мне падаецца, абмяркоўваць.
Потому что 15 гадоў такая нармальная мяжа. Можна было бы сказаць нават пра 10 гадоў, але ёсць тут некалькі гулень, якія для мяне 10 гадоў назад гэта нядаўна было. Вітаю, містер Сінкін. Так, ён нам расказвае пра 3 лагеры. Ён якраз такі са старога лагера прапануе нам далучыцца да яго, спрабуе перахіснуць нас на іх бок. Таму што інакш вось гэтыя чэлы буліт, так банда буліта будзе нас даставаць, яно табе патрэбна. А дзе ён зараз? Where's Дзе Bullet гэты буліт? now? He and the others bring the goods from the outside world into the camp. You'll find him there, but if you plan to fight him, be careful. He's an Лепей з ім не біцца, experienced warrior. ён прасунуты ваяр. Так, ну, хуля, як скажаш, калі лепей не савацца, то не будзем савацца. Так, калі прайшло некалькі пакаленняў пасля выхаду гульні, тады можна і паспойлерыць. Ну, вось яно, ведаеце, ёсць, напрыклад, Дюна, так? Цікавая кніга, можна было бы, падаецца, па такіх жа правілах, яе можна спойлерыць. Але, блин, ну крутая ж кніга. Шкада трохі вам расказваць павароты там сюжэта, правильно? А кніжка там нешта 70-х пачатка. Я не памятаю дакладна, які год, калі яна выйшла. Так. Што мне трэба ведаць пра гэтае Okay, месца? what do I need to know about this place? We call it the colony. You'll know already. Мы that называем we гэта produce калоніям. more Ты ўжо for the ведаеш, king. што мы Well, робім at least руду we для... do, in the здабываем old руду для camp. караля. There are 3 camps within the Ёсць barrier. тры The old лагеры. camp is Стары, the biggest, стары and лагер it was гэта the самы first. вялікі, і ён быў самым першым. Ты больш не ждаеш мне нічога пра астатнія лагеры расказаць. 10 гадоў таму гэта новая гульня, 15-й год. А, блин, 15-й год гэта зусім новенькія гульні. Вось толькі выйшлі. Ну што? Ну тады спойлер, балотнік смачны. Я балотнік, блин, я не памятаю. Карацей, глядзіце чат, я прайшоў гэтую гульню, я прайшоў готику, і я не магчыма, я прайшоў нават на 2 канцоўкі. Я ведаю, што дакладна на одну, я одну канцоўку нешта там смутна памятаю флешбекі на катсцэны ў канцы з гэтым самым. Не ведаю, давайте буду расказваць просто як ёсць. Ёсць, карацей, такая штука, за чаго бар'ер? Я гэта зараз скрываў, але давайте ўжо хердзім. Вось. Пад бар'ерам, што прывяло да таго, што бар'ер пайшоў не так, гэта насамрэч на той тэрыторыі, дзе яны паспрабавалі паставіць бар'ер, схаваны старажытны бог. Вось такая штука. Неважна, як ён называецца, там неназываемы, по-моему, спячы, не памятаю, як яго клічуць. Неважна, карацей. Супер-пупер нейкая боская натура, якая вельмі злосная, агрэсіўная можа быць. Вось. І яна апынулася пад гэтым бар'ерам. І вось ён спіць там, адпачывае сабе, ніхто яго не кранае. Тут зверху бар'ер бах, і ляснулі, карацей, па нам, па яму. Вось мы, калі будзем разбураць бар'ер, па сутнасці, ёсць яшчэ варыянт і абудзіць гэтую пачвару, альбо штосьці з ёй зрабіць. Я не памятаю, які лагер, што там робіць, з якой канкрэтна, з якога боку. Вось, але я ў той жа момант я не памятаю, з якой лагер праходзіў і якую канцоўку я канкрэтна атрымаў, але я памятаю нешта з гэтым чэлам я рабіў. І, па-моему, не памятаю, ці змагаўся я з ім, ці там не змагаўся, там нешта іншае, але, па-моему, ён помер, калі я скончыў. Не памятаю, які гэта лагер. Вось, карацей. І, можа быць, я нават атрымаў 2 канцоўкі. Таму я так добра памятаю. Але гэта ўжо такое расплывістае ўспаміны, што я не ўпэўнены. Трэці вядзьмар выйшаў у 15-м годзе, напрыклад. Ну, трэці вядьмар супер новенькі. Супер новая гульня. Не, давайте 15 гадоў мінімум. 15 гадоў мінімум, усё, што... Давайте до 10-го года ўсё, што было. Можна... Калі я гуляў, можна спойлерыць прям спакойна. Можете прынцып персіі ўсіх спойлерыць абсалютна прям да кожнай часткі і да кожнага мелкага моманту. Мне вельмі падабаўся прынцып персія серыя. Так, як мне дабрацца, давайте пра ліст казаць. Лепей не казаць, правильно? Не, ну, Диего я памятаю, што добры хлопчык. Давайте Диего распавядзем пра ліст. Really? I was given it by a mage shortly before they threw me in here. You're lucky I can't afford to show my face around the mages anymore. Anyone else would gladly slit your throat for that letter. That's because the mages pay their couriers a lot, and most people here don't have anything. If I were you, I'd shut up. Я нас папярэджаю на конт ліста, і тое, што любы іншы табе глотку бы перарэзаў за такую інфармацыю. The mages are in the castle in the old camp.
Only Gomez's people are allowed to enter the castle. Угу. Добре. Як мені трапить бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Хто такий Гомес? Чому тільки він і його люди можуть трапити туди? Who's Gomez? Gomez is the most powerful ore baron. He's the boss of the old camp, the most powerful man in the colony. Гомес гэта лідар увогуле Гомес, ён лідар якраз таки старого лагера, самый уплывовый чел. Mass Effect 2, Alan Wake, Red Dead Redemption, Fable 3, 2010 год. Mass Effect 2 я не пройшов, ми ж пачинали, ми так і не пройшли. Ось, Alan Wake перший проходив, Red Dead Redemption не проходив, Fable 3, по-моєму, проходив. Я проходив докладно перший Fable і яшчэ нейкі. Ось, я не памятаю, які, аб чым конкретно третій Fable, я памятаю, што некалькі частак было на консолях, і тады ў мяне консолі не было. Першую якби консолі ў сэнсе сучаснай на той момент консолі, якой-небудзь Xbox там, альбо PlayStation у мяне адсутнічалі. Ось, я там бліжэйшы набыў, Xbox сабе набыў дзесьці ў 14-м годзе, 13-м. Так. Ладно, не 13, а 14. Думаю, 12 у меня здесь Xbox 360 набыл. Нават не глядзячы на то, што ён уже быў як бы старэлай кансолі ў той момант. Добра пабавіў час. Так. Калі жадаю долучыцца да яго людзей, што мне патрэбна рабіць? Let's assume I want to join his people. What do I need to do? At the gate of the castle, you'll find a man called Thoris. Tell him Diego sent you. Каля брамы замка сказаць челу па імені Торус, што Диего нас даслаў, і тады нас спусцяць у стары лагер. How do I get to the old camp? You just follow this path. The old camp is the next reasonably safe-looking place you'll come across. There are a lot of wild beasts between the camps. You'd be mad to walk around without a weapon. Добра, зброю мне даш, не? Where do I get a weapon? When you get to the old mine, have a look around. I'm sure you'll find something useful. The mine is easy to find. It's just a few meters along the canyon. Добре. Thanks for your help. We'll meet in the old camp. Перша частка. Вітаю у колонії. Глядзіце, карацей, з кіраваннем тут трошки складана. Мне трэба трошки прызвычаіцца, як гэта працуе. Оп. Подмет подобрали. У нас есть походня уже зараз. Так, і вось гэта приехали. Дайте-ка момент. Зараз перапынак буде. Вы бачите, что так.
Так, тут це вітаю. Вітаю усіх перапынак нечаканы, ну як паўчаканы, так. Гэта самае. Яшчэ і движ такі усталёўвалі пралку, ужо паставілі. Цудоўна, ўсё, канешне, хутка. Толькі каты стрэсуюць зараз, вам просто не перадаць. Я у іх у гэты момант быў момант, калі яны збіраліся паесці, і мне патрэбна было дапамагчы, бо тут прям жорстка. Так, а наконт watch-стрика, пасля 5 вы будете просто атрымліваць максімальны watch-стрик бясконца. То бок 5 гэта максімум, што вы можете атрымаць. Наколькі памятаю, калі я не памыляюся. Так, а што гэта мне? Оп. А што гэта мне блакітненькі мяне фігачыць? Гэта бар'ер падаецца, так? А таго, што я набліжаюся да яго. Оп. А, ну вось, амаль помер. Цудоўны пачатак гульні, так? Не, давайте мы ад бар'ера адыдзем. А не халера сабе у тебе там соннікі усталёўвалі? Так, так. Яны усталявалі, зараз праганяецца ўжо цыкл у пралкі і правяраецца яна. А вось, усё прям кайфово, вельмі якасна, вельмі прыемна. Так, і вось гэта тыя хлопцы, пра якіх нам казалі, не? Мы толькі што трымалі траўму сабе ад бар'ера, яна нас амаль забіла. Так, а як узаемадзейнічаць? Просто праз левы клік, добра. Здарово, хлопцы. Орі і ахоўнік. Орі, распавядзі мне што-небудзь. А што ты тут What are you робіш? doing here? Першая пралка, ну як, была ад хазяіна, але ад хазяіна вельмі грукала моцна, і апошнім часам яшчэ нейкія дадатковыя гукі з'явіліся, і яна ўжо, мне падаецца, ну, таго. Вось таму прыйшлося нам быць сваю. Ну, яна вельмі ціхая зараз, у параўнанні. Яшчэ паглядзім, ну, тыпу, калі цыкл, калі... Яна ж пустая зараз ганяе цыкл, але калі будзе поўная, цікава, як яна гучыць. Падаецца, будзе цішэй. А, першая, якую за свае грошы набываў, так, гэта першая. Абсалютна упершыню досвед такі. Самае зараз цікава было, каты прям баяліся. Яны прыйшлі гэты самыя, ну, чэлы, якія усталёўваюць, і каты прям напужаныя, разбегліся просто па хаце. Яны не маглі да ежы дайсці, таму што жудасна людзі там нешта рухаюць, здаравенна нешта прывалаклі, распакавалі, нешта яшчэ усталявалі, там утыркнулі. Карацей, яны есці прыйшлося там, аднаго заперлі у іншым пакоі, каб ён мог спакойна там пасядзець, а фрэючка так і не выйшла. Паесці спакойна, таму што просто перашкаджала ёю. У мяне яшчэ перапынак, выбачаюся, так, не заўважыў, што сцэну не змяніў. У мяне трошкі, пасля абнаўлення OBS у мяне зламаўся Stream Deck, і, карацей, я так яго не адрамантаваў. Я не магу хутка пераключаць сцэну сабе зручненька і бачыць, што на якой сцэне мы зараз, на жаль. Ну вось, трэба нешта з гэтым заняцца, але часу ніяк знайсці не магу. А чаму гаспадар мяшкання не купіў вам новую пралку? Таму што ён сказаў, што, ну, тыпу, абсолютно ваша праблема. Вось, ну, тыпу, вось і ўсё. Вось што ён нам сказаў. Вось, што жадаеце рабіце са старой пралкай? Хацеце новую, хацеце рамантуйце яе, хацеце новую набываеце, што жадаеце той рабіць. Вось, ён такі гаспадар, якому трошкі пофіг, што адбываецца ў гэтай хаце. Грошкі плоціце і добра. І адказнасці ён браць на сябе зусім не жадае. Я толькі пропусціў, што мне з якое мне пытанне задалі. Я з гэтымі размовамі пра пралку пропусціў пытанне. Давайте пагадзімся, так. Yes, I have. Good. Then you know what's what around here. Так. Трэба быць асторожным з хлопцамі з новага лагеру. Чаму мне Why трэба do I быць have to watch асторожным out for з the guys гэтым? from the new camp? Compared to the new camp, the old camp's a quiet, peaceful sort of place. The new camp doesn't get any deliveries from the outside world. Most of the rogues there just steal whatever they need. Мне падаецца, ён нешта хлусіць наконт новага лагера. Ён кажа, што, тыпу, у адрозненне ад старога лагера ніхто не атрымлівае ў новым лагеры даставак са знешняга сусвету. І таму новы лагер проста займаецца тым, што крадзе ўсё, што можа. Мне падаецца, гэта нешта хлусня. Салуйцеся. Ну, яны такія, падыходзяць адзін аднаму.
Затое потым з сабою новую можна забраць. Так, ну, гэта самы асноўны плюс. Думалі рамантаваць старую, але там і ремонт абышоўся бы вельмі шмат. Ну, мы тэлефанавалі ў ремонтную. Вось, але ремонт бы абышоўся хутчэй ўсё да халеры, таму што там трэба, калі нешта, ну, калі такі гук, то трэба рэзаць барабан, хутчэй ўсё, таму што ён у гэтай пралкі неразборны. Вось, і ідэя такая, што тыпу набыць новую і проста з сабой увесці яе. Потому што невядома, што будзе на новай кватэры, там запралка, і лепей, ну, як бы, калі свая пралка, то, па сутнасці, мы сочым за ёй і можам рабіць, што жадаем, не абмежаваныя, як бы, меркаваннем там гаспадара кватэры. Вось, яна можа быць якасная, тому што гэтая раздражняла жонку прям вельмі моцна. Вось, ну, папярэдняя. Яна прям раздражняла, таму што яна бясконца грукала. Старая хіба LG? Не, Канді, увогуле. Так, што наконт старого лагера? And the old camp? The ore barons have everything under control. Next in line to Я памятаю, што яна іх лусіць нам. Ну, як, па сутнасці, кожны лагер лічыць сябе самым лепшым. Астатнія лагеры нейкія не такія. If you want to become something better than that, you'll have to get accepted as a shadow first. Старым папралках нейкі атрымоўваюцца. Ну, яно, я выбачаюся, яно вельмі збівае. І нават і мяне, так, і каб вы разумелі, зараз, магчыма, памятаеце, я ўчора казаў, што могуць прыйсці лічнікі зараз яшчэ мяняць. Вось зараз, паходу, гэтыя людзі там па дому і тусуюць, хаця іх сказана было 22-го, то бок учора. Ну, сёння 23 ўжо. І зараз раптоўна могуць яшчэ прыйсці лічыльнікі перастаўляць. Вось, абсалютна прям лухтанейка. Канди, мы з Японіі, не кайджу, не, там кэнджі. Там не кайджу, не. Іншая пралка. Так. Яна літаральна ось так, як кэнді, ну, по типу, написано. Я зараз вам нахлусив, може. Зараз кенді. Ну так, вони літерально як кенді пишуться. Такая собі фірма насамрэч. Ну, не за пралки ми обирали квартиру, скажем так. Каб еще завязано було на пралці, зовсім інше питання було б. Та, ну, як я пам'ятаю. Ну, я скажу шмат чого у хаті такого танага. Ми, по сутності, понабували шмат меблі на заміну, ну, свого. Ну, якби стару покинули, але прям шмат чого набували свого, каб ми просто пол хати винесем, коли з'їдем. Так. Я бачив жанчину, яку відправили униз з товарами. I saw a woman being sent down with the Хто з її? Yeah, the ore barons get everything they want. Так, Do you mean to say барони the king отримують, що exchanges пожадають. women for ore? They're convicted criminals too, of course. But if Gomez hadn't asked for them, they'd be sitting in some dungeon or other. I'm not sure what's worse. Ну, окей. І, короче, яны могуць... З-за таго, што, па сутнасці, яны хоць тут пад бар'ерам, але робяць, што жадаюць. Таму што не шмат хто жадае спускацца сюды, таму што, ну, тут турма, па сутнасці. А калі ты тут ужо кіруеш гэтай турмой і да цябе патрэбна кароль ўсё, што заўгодна будзе дастаўляць табе, каб атрымліваць руду ўзамен, то, па сутнасці, яны тут трошкі звар'яцелі ад сваёй сквапнасці. Так, калі мяне выкінула... Один з хлопцаў мне ў твар улычым не даў. When I was washed ashore, one of the guys punched me in the face. They do that to all the newcomers. They call it standing godfather. Oh, are all the guys like that in the old camp? We do have a few suckers, but they won't touch you as long as you pay them protection money. О, які ти міленькі. Карацей, яны нас біць не будуць, калі мы грошы будзем плаціць. Ну, цудоўна. Так, дык набыць сваю хату трэба тады... Дык, мабыць, сваю хату трэба тады набываць. Свая хата, канешне, добрая ідэя, было бы столькі грошай. Вось.
Бо хаты... Што... Хаты, ведаеце, так просто... Не просто так набыць. Для гэтага грошыкі патрэбны. Так. Гэта самы важны момант, дарэчы, яшчэ адна з важных аб'яў, але яна ўжо важна для наступных стрымоў, для наступнага тыдня. Пераводзіць гадзіннікі з наступнага тыдня, і атрымліваецца, на наступным тыдні розніца ўжо з Мінскам будзе 2 гадзіны. Папярэджу вас зараз, можа трошкі пазнавата ўсяго за пару дзён, але трэба разумець, што пачынаючы з панядзелка розніца я буду пачынаць ад 10 па Польшчы і ад 12 па Мінску. Ну, праблема бездомнасці просто вырашыць. Просто набудьце сабе дом. Што вы такія бедныя? Просто дом сабе набудьце. І пралку, каб вам адразу туды паставілі крутую. Ну, вось, типу, камон. З дрэннай пралкай абіраць дом, я не ведаю, навошта сэнс які. Це на кватэры ў Варшавы хвалююць. О, гэта прям так. Мы пачалі адкладваць грошыкі год назад, але нешта пакуль ідзе так сабе, скажем так. Карацей, каб накапіць на кватэру, мне патрэбна працу мяняць, мне падаецца. І мне падаецца, патрэбна вельмі вялікая неабходнасць. Цалкам магчыма, я не ведаю, не ў Варшаве, скажем так. Вось гэта магчыма, то бок пераехаць кудысьці яшчэ і там набываць. Таму што варшаўскія хаты нешта занадта. I'm looking for a weapon. There should be some old weapons by the derelict mine further down the canyon. But don't Закинутую go зброю start можна a буде war знайти по with дорозі. nothing but a rusty pickaxe for a weapon. Those things are slow and heavy. An inexperienced fighter should never use one of them unless it's an emergency. $4000 за метр. Ну, нешта так, я зараз не You'd better скажу. make sure you reach Але the падаецца old нешта camp in такое one там. piece. Пако што. То бок, па сутнасці, як бы не шмат можна, я будачку сабе магу набыць невялічкую, ведаеце, а не хату з такімі коштамі. О, ён прям спрацуе? Не настолькі інтэрактыўна. Ён такі, што там круціў, вярні назад. Так, цішай, не падай. А я не зразумеў, там зверху можна пахадзіць, так? Давайте походим. Могу невеличкий схрон 1 на 1 набыть. Ну, кавалерка называется она у Польши. Не, нешта не халя. Я, падаецца, праверыў, але просто увага, выбачаюся, увага просто абы-дзе і шмат чаго, і яно неяк усё абы-як атрымліваецца трохі. Мы прям шукаемся на другасным рынку, каб замест аренды платіць крэдыт. Ну, другасны рынок магчыма. Ну, я пакуль скажу шчыра, плана няма, ну, ён як бы адсутнічае, мы просто купім грошы. Вось і ўсё. Але нават з гэтым трошкі складана атрымліваецца. Каб усё было ў парадку, трэба, ну, варта было бы карце працы мяняць. Таму што яшчэ не ўсё так шчасліва, карацей, атрымліваецца з гэтым. А можна я адзе інвентар у гульне? Так, гэта бойовы рэжым, наколькі памятаю. Зараз. Яна ж гульня не падказвае ні халера мне, правильно? Так, гэта зброя. Так. О, можна таким крутым хадзіць. А дзе? Так, гэта скок. І на правую кнопку мыш таксама скок. Ну, цудоўна. Гульня. Мне бы поесці. Так, вось оно злева, але... А, не, пачакайце-ка. Вось оно. Так, это ўсё забіраем. Піва, монеткі, ўсё гэта мелкая лухта розная. Так, разабрацца з кіраваннем. Самае складанае ў гэтай гульне, гэта... А, вось, усё. Вокладкі ёсць. Зразумеў. Эй, я не выкидывать хотел. Божухна. Так, ты.
Левой кнопкой мыши поели. Ну вось, хотя бы трошки себе вернул. А то у меня здоровье на нуле, по сутности. Так. Додатковое розное, походні. А де зброя? А, то и было не зброя? Маленькая такая хрень. Что-то такое. Пик-лок. А, отмычка. Лок-пик, у сенсе. На пенсію копіть. На пенсію копіть, а ще так само потрібно. Потрібно на хату копіть, потрібно на пенсію копіть. Де гэта ўсе гэту грошы ўзяць? Шо вы, блин, охренели? Колькі можна? О. Я у гульні гуляць жадаю. Можна, калі ласка, без гэтага ўсяго? Да кіравання персонажамі. Ось, гэта самы галоўны босс пакуль для мяне. Так, вось там тая пачварка. Тут самая жорсткая, мы хутчэй за ўсё памрэм. Вось, гэта на адзінку будзе. Давайте захаваемся. Потому что там бойка можа быць. Давайте один. Так, один ворог, у прынцыпе, ўсё лёгка, правильно? Ах, ты меч нельга забраць? Оп, і ржавы меч. І што лепей, і ржавы меч? І ржавы меч, вядома. Так. На адзінку гэтую захаваемся. Ой, што за халера, так. Давай. Давай, хлопча. Ау, ударыў. Ладно, нормально. Досвід атрымалі сабе. Нас трошки пашкодзіла, але нормально. Вітаю, ось патейта. Нема грошей? Нормально. Нормально. Гэта стан жыцця. Это особая медитация. Ты просто не маешь грошей и все в порядку. Так. В принципе, неблага. И ржавый меч мы з ім рады можем дать. Хоть чымсьці біцца ёсць. Бо гэтая кірка, раней ведаеш, што з ёй рабіць увогуле. Арыгінальнае кіраванне насамрэч файн. Так, пачакайце. А ёсць наогул мод на кіраванне. Так, я пропусціў. Наконт мода на кіраванне. Чамусь не бачу гэтага паведамлення. Я прям не бачу на што. Я бачу адказ на гэта самае. Але арыгінальнае паведамленне не паказвае. А, вось, не, ўсё пабачыў. Але гэта іншае, так, не заўжды тут трэба разлічваць яшчэ выдаткі на ремонт, на дадатковы адсотак іпатэкі, пакуль не будзе ксёначкі. Ну ладно. А ёсць наогул мод на кіраванне, таму што кіраванне гэта тое, што ў свой час адвярнула мяне ад гульні. Ну, я думаю, што варта. Калі хочацца гульню пагуляць, то мне падаецца варта чакаць проста рэмейка. Калі вось хочацца такую збалансаваную quality of life гульню. Ось, то мне падаецца рэмейк будзе самае тое, каб прайсці першую готіку. Арыгінальнае кіраванне насамрэч файнае, але трэба прызвычаіцца. Яно такое. Я скажу, у першай годзіцы кіраванне якраз таки незручнае, але яно дадае момант хорару. Ведаеце, тыпу яно не... Ну, яно незручна, я скажу, шмат яно ў чым незручна, але вось момант бойкі, канкрэтна калі мы кажам пра бойку, то яна трошки з-за таго, што яна такая своеасаблівая, у вас ёсць момант, што у вас... О, стары меч. Прям стары меч. Так. Ён нават яшчэ лепей. Толькі сілы патрабуе больш. А у мяне сілы колькі? Так, роўна 10. Цудоўна, ну, я нават з мячом буду зараз. Файненька. Просто бойка, чым больш, чым з адным ворагам, гэта амаль адразу смерць. Нават калі вы круты чал. Лепей пазбягаць боек больш, чым з адным ворагам. Давай, забайцем атаку яго. Оп. Давай, атакуй. Не дацягнуўся. Я вельмі асцярожна спрабую эканоміць здароўе.
Да, блин, не дотягиваю еще. Да. Нормально. На вот. А не, удар отримав, що ж таки один. Шкода. Не на шмат, але платить за кредит на кватэру, платить за ремонт і яшчэ платить і аренду, пакуль яна будуецца і ремонтуецца, для мяне непад'ёмна. Ну, зноў жа, ўсё па магчымасцях. То бок, ну, я не думаю... Гэта такая штука, у якой няма правільнай стратэгіі. Вам можа... Ну, калі вам хтосьці, у каго шмат грошай будзе расказваць пра тое, як, ну, тыпу, гэта ўсё рабіць, то гэта зусім адрозніцца таго... Кожны робіць па рэсурсах, так? І па неабходнасці нават. Таму што ў кагосьці няма неабходнасці ў сваёй кватэры ўвогуле. Ну, і проста не патрэбна. Дарэчы, на некаторых рынках, ну, тыпу канадскім, так, я кажу ад чэла, які там проста эканаміст у Канадзе. Вось, он там калісьці глядзеў яго канал. У яго цікавае назіранне, ну, такое прям заўважнае назіранне. Канкрэтна для канадскага рынка гэта актуальна, але ён кажа, што вам варта палічыць усё на... Ён там формулу нават прыводзіў. Вам варта палічыць, можа быць, здымаць кватэру будзе танней. Типу, ну, здым кватэры можа абысціся ў некаторых краінах, здым кватэры абыходзіцца танней, але людзі кажуць вам, ну, типу, заплаціў і больш ніколі не плаціш. Гучыць крута. Але ён, ну, паказвае, што у вас ёсць выдаткі на ў доўгую, то бок дом патрэбна падтрымліваць, і вам патрэбна вось такая-то сума ад дома, прыкладна, на ремонт. Ну, не на ремонт, а на яго падтрымку. Вось, што ў выпадку з здымнай кватэры вы як бы плаціць не будзеце. З чым я як бы толькі часткова згодны, таму што аренда даунца можа быць розна. Як у нашым выпадку, напрыклад, якому абсолютно пофіг, што у нас тут адбываецца. Вось, і па сутнасці гэта ўсё на нашай адказнасці застаецца. Гэта, ну, такое. Як бы. Але калі браць ідэальны варыянт, калі хазяін па сутнасці сам сочыць за кватэрай ва ўсім, а вам толькі застаецца жыць, то ўсё як бы файненька. Як бы можна... Гэта, у прынцыпе, валідны варыянт. Зноў ж, на аренда... Праблема з арендадаўцай, што он можа вырашыць, што, ну, вы зараз, карацей, у гэтым годзе вы з'язджаеце. Таму што, вы бачыце, зноў жа, ад рынка залежыць. Типу, на некаторых рынках ты можаш падпісваць дагаворы на аренду на, па сутнасці, на ўсё жыццё. І пофіг. З таго, што гаворка пра канадскага эканаміста, я не ведаю, якія... А чаму я не мог у астатніх падбіраць ежу? Я мяса толькі зараз дастаў. А ну-ка, ты у мяне мяса там зажаў? Так, ён мяса зажаў. Можа там і... Ладно, уже наверх туды не пайду, але мне падаецца, той таксама ад мяне мяса скраў. Ось. Ратакрысы і гэтыя цыпляняткі папросту затыківаюцца без перапынку, 0 праблемаў. Ну, я зараз я лепей буду гэта самае вучыць прыкладна паттерны. Таму што цыплёнак гэты, ён узяў ды куснуў мяне ў момант, калі я нават не бачыў ніякай анімацыі. То бок я не заўважыў, я глядзеў на сваё здароўе ў пачатку, ну, там, перад кожным сваёй спробай атакаваць яго, і ў пэўны момант у мяне проста здароўе знялася, калі я яго атакаваў. Ось, я бы мог яго просто так затыркаць, але я бы зараз зразумець, тыпу, дзе небяспека, дзе мяжы мае. Таму што я разумею, што пачатак як бы простенькі. Я памятаю, што на неўдалага ворага калі вылезеш, то табе капзда, у прынцыпе. У мяне сяброўка-фінансіст кажа, што кватэра гэта наогул нявыгаднае ўкладанне сродкаў, так як умоўна інвеставанне гэтых жа грошай прынясе значна больш карысці, а жыць можна і на арэндам. Гэта таксама праўда. Гэта праўда. Пытанне проста, што тыпу, а вы можаце, ну, а вам зручна будзе, так? Ну, тыпу, зноў жа, пытанне неабходнасці. Калі мы кажам не пра... Ну, зноў жа, я ўжо казаў, што, тыпу, некаторым нармальна жыць усё жыццё на арэндам, і гэта, ў прынцыпе, нармальна. Гэта няма нічога такога, гэта не праблема. Ёсць две штукі, якія, ну, калі вы укладваеце грошы, вы рэальна адсотак атрымліваеце больше. Кватэры, канешне, калі гэта ўсё працуе, але калі паглядзець на кватэры, блин, у Варшаве, як яны ўзляцелі па грошах, вы можаце ў золата з такім жа поспехам укладвацца, толькі золата пераб'е гэтую херню. Вось і тое золата упала ў кошце, калі вы разумелі, там,
Я чаму гэта падняў пытанне, таму што абмяркоўваю якраз са знаёмым, якраз такі вось гэты варыянт, тыпу, можа проста ў золата ўкласціся, тыпу, і забіць. Ось, і гэта мы абмяркоўвалі на фоне таго, што на гэтым тыдні самае вялікае падзенне золата было за апошнія там 12-15, колькі там. У 13-м годзе апошні раз такое падзенне моцнае было у кошце золата. Ось. Незразумела, садзіла папрацаваць, а вы тут ўжо хату рэлефа набываеце. Не, так якое набываем? Каб набывалі мне хату, а? Я бы такім шчаслівым чалавекам быў бы. Гэтыя чэлы, вы з новага лагеру, так? Вы там біць мяне не збіраецеся? Дракс і Рэлфорд. Вы што тут робіце? What do you want? I want to warn you. If you continue this way, you'll be entering our hunting ground. Вы на нашу паляўнічую тэрыторыю будете пераходзіць, калі сюды папрэцеся. І на што вы палюеце? What do you hunt? Mostly scavengers. There's a lot of meat on them. Besides, it ain't too hard to get them. Once you know how. Really? How's that? Ask my friend Drax here. He knows more about these things than anyone. Просто я як праўдзівы беларус хачу нейкай стабільнасці, а арэнда жылля для мяне гучыць нестабільна. Ну, я разумею. Ну, тыпу, у мяне ёсць разуменне, раней я ўвогуле не разумеў прыкалдэсы тыпу сваёй кватэры, але неяк пакрыху яно на мяне пачынае наплываць, не той каб жаданне прям гіганцкае, але, скажем так, неабходнасць, тыпу, узяць за гэта адказнасць хочацца. Ну, хутчэй такое. Вось, хутар увогуле прям ідэальны варыянт. Так, я ў катоў укладаюся. Во, ну, вось гэтая інвестыцыя. А яшчэ хутар значыць стаць для свайго сына асабістым кіроўцам. Ну, увогуле, што я думаў, так, гэта наёмны сваёй кватэры з плюсаў такіх. Я чалавек, які пакрыху даходзіць да гэтай думцы. Некаторыя такія ў 20 гадоў я жадаю сваю кватэру. Я чуў такія думкі ад некаторых такія у 16 гадоў. І ты такі, ні, халеры вы прадуманыя. Я да 27 дажыць не планаваў. Вы пра што? Ось. А вы тут такую кватэру жадаю. Я такі, навошта мне гэта патрэбна, і нават зараз яно толькі пакрыху з'яўляецца жаданне. Так. Чаму гэта тэрыторыя такая Why is this небяспечная? area so dangerous? You've just arrived, haven't you? There are different areas in this colony which are all more or less dangerous. The paths between the camps are quite safe, but even there you might come across some wolves which look on you as easy prey. And that's exactly what you are until you get a proper weapon and armor. Ну, карацей, лепей не савацца, то нас там жывёлкай заб'юць, і гэтыя могуць быць нездаволены, правильно? Where can I get better equipment? The nearest Засветка place зараз is that нечаканая була. old camp. Just follow the path that brought you here. But you can get the stuff cheaper in our new camp, provided you know the right people. If you go to the old camp, ask for Mordrag. He's one of us. For just a little ore, he'll sell you the proper goods. Добра, карацей, у новым лагеры можа ўсё будзе танней, таму што стары лагер занадта заможны. Распавядзі мне пра тэрыторыю калоніі. Tell me more about the areas of the colony. If you travel between the camps, you'll need a map to distinguish paths and dead ends. Dead ends often lead you to dangerous canyons where you encounter creatures you'd better avoid. Do not enter the old ruins. There are too many around here, and most of them are old fortifications dating back to the time of the First Orc War. Some are abandoned orc dwellings. There are often orcs in those ruins, or even worse creatures. I'd avoid those places, especially at night. And one more hint, don't go into the forest. Я адзінае, што добра памятаю, гэта калі я гуляў арыгінальна, гэта оркі вельмі небяспечная херня.
Пакуль ты не прамацуешся дастаткова. Калі ты прамацуешся дастаткова, і ўжо просто десяткамі можна класці. Але не праблема доўгі час. Where do I get a map? Ask the people in the old camp. There's a cartographer living there. Maybe you can steal one of his maps. If you manage to do it, Мапу можна take здабыць one у from старым me as лагері. well. Why? Doesn't he sell the maps? If you get enough ore to pay for them. Да мапы дорого платить приходится. Да и... Ну такое. А можно бесплатно, калі ласка? І кватэру мне у старым Don't лагері. go thinking everyone's gonna be so friendly, kid. There may not be much in a newcomer's pockets, but some folks would even beat you up for a pickaxe. I'll keep it in mind. 50 руды за кусок мапы? Это ж якія грошы гэта ўсё каштуе? Мне ёсць один кавалачак руды зараз. І 11 монет, але я так разумею, монеты тут нахрен нікому не патрэбныя. Так, давайте захаваемся ўсё яшчэ пакуль на першае. Там ажно трое гэтых. Я, ў прынцыпе, можа быць, і набегчы на іх магу і напасці. А вось гэта, я так разумею, стары лагер, правильно? Я тут просто праз ваду магу прайсці. Я вось нават не ўпэўнены. Давайте, можа... Блин, я ожидаю на воду вылезти. Вот так. Оп. Эй, цепляня. Я ж меч достал. Ён меч схавал. Ну, что ты меч схавал? Доставай меч. Мне биться потребно. А, блок гэта назад і атака. Цудоўна. Можна, калі ласка, зарубіць таго, якога я цэліўся з самага пачатку? Божухна. Кіраванне не забей мяне. Божухна, як жа мне небяспечна-то любая бойка, а? Ну, ладно, мяска хоць паедзем. Я памятаю, яго смажыць можна. Я показал им меч, а яны мне людей наваляли, блин. Зовсім небяспечныя хлопцы. Так, поедем. Некай гільдыі няма, узровень нулявы, досвід 200, патрэбна 500 да наступнага, для наступнага ўзроўня. Гэта значыць, па такіх разліках мне патрэбна яшчэ колькі? Прыкладна... Колькі там кураня гэта? Прыкладна 8 штук гэтых. Калі іх 8 штук, давайте пайшлі біць тых трох. Я ж адбіты, правильно? Захаваюся і пайду паб'ю. Навучуся біцца. Наколькі я памятаю, калі жадаеш, можна аднашыць ворага да фокуса. Ну, ён неяк сам лочыцца на іх. І калі я галавой кручу, ён сам быццам бы губляе гэты фокус. Яны быццам бы заўсёды ў фокусе, то бок, ну вось зараз. І там вось у гэтым як бы абсурдная сітуацыя, што... Блін, я досвіда не атрымаў. Я досвіда не атрымаў за чаго? 200 засталося. А, гэтыя мне дапамаглі. А навошта вы мне дапамаглі? Я досвід жадаю атрымаць. Хутчэй за ўсё, калі я на тых нападу, яны таксама іх проста перастраляюць, а досвіда я не атрымаю ніякага. Бессэнсоўна. Аднак асобна. Давай кіраванне паглядзім. Так, кіраванне, зброя, дзеянне, падкрадацца ёсць. Угу. Агледзецца. Статус гульца, гэта не то. Не ведаю, не бачу такога. Толькі стрейфы, кіраванне рознае і ўсё. Можа і ёсць просто гульня такая. Не, табе гэта не патрэбна. Сам разбірайся з гэтым галоном. Не дапамагайце мне. Дайце мне мой досвід. Ах вы. Божухна. Ён напал, ён мяне яшчэ забіў. Божухна. Гульня, што ты робіш? А, я не захаваўся, так? А, навошта я гэта рабіў? Давайте яшчэ раз на тых нападзем.
Мяне забіў ахоўнік, які прыбег мне дапамагаць. Трымай контрол. Добра. З контролу я блок атрымліваю сабе. Ну, типа, я не могу отвести назад тады. Не вариант. Контрол херня. А что, 50? Треба просто мышку отпустить. Можно просто затыркать, сказал ён. Можно просто стоять и тыркать, сказал ён. Будет просто, сказал ён. Не холеры. Меня зараз... Я паспрабаваў затыркать их просто. И мяне просто взяли и амаль забили. Яшчэ горш, чым папярэдні раз. Так, давайте. Так, Что ты робишь? Я не гэта націснуў. Якой бухать? Я не... Не, кіраванне. Навошта? Навошта яно так зроблена? Блин. Мясо з'еў, якое пасмажыць жадаў. Так. Так собі ти натыркав. Короче, не слухать рекомендацій, просто тиркать, як тиркається у мене. Я свою тиркалка і буду сам тиркати. Добре? У мене професійна тиркалка. Я ведаю, як тиркать. Так, подрихтовали тыркалку. И тыркалкой тыркаем. Тыркаем наперед. Вось. Легко. Вось. Просто так не тыркать. Професійно треба тыркать. Не, ладно, это я насамрэч просто крыва кіда кіравання, я ж зусім не прызвычаюся. Одна памылка і пачынаецца нейкая лухта, і я панікаваць пачынаю яшчэ больш. Потому что, ну, гульня не жадае отказывать мне на мои дзеянні ўвогуле. Такая табе кіраванне, гэта карацей твой ворог будзе, она мне подказвае. А, гэта здаравенны ўжо скавенджер, гэта не малы. За такога ўжо по 50 досвіда даюць. Ёсць. Цудоўна. Ну, з гэтымі пахутчэй справа пойдзе. І мяса з іх больше ў 2 разы. Адзінае, што досвіда не ў 2 разы больше. Это трошки шкада. Надвор'е такое сабе. Колбасить нешта. Так, захоўваемся. Мы знайшлі, як бухаць і жэрці сырое мяса. Калі спрабавалі палячыцца. Стираемся с 14 здоровья. Давайте... Мясо бы добро было бы посмажить. Давайте заховаемся еще раз. Я, блин, пытается просто исторично заховываюсь без конца. Так, ахова моста. У-у-у. Вы там змагаться хотели? Ось, змагайтесь, будь ласка. Бон аппетит. Я могу с этого лут забрать? О, нам вот и лут собирается. Ну, вы поглядите. Больше ворог, больше площадь для тыркання. Згодны. Ён мае одну вялікую... Яны маюць один вялікі недахоп. Іх лёгка тыркаць. Так. І таймінг анімацыі зброі вывучыць трэба. Я зразумеў, карацей. Важна не памер тыркалкі, а яе досвід. Так, правильно. Просто так тыркалкай не трэба... Трэба асцярожна карыстацца тыркалкай. Угу. Это ж можно брать? Вы ж не нападете на меня? Нешта я не упэўнены, я краду іх, ён просто так рэагуе, быццам бы... Мужик, ты, конечно, думаешь, что ты робишь? Оп, не то. Я просто заберу это у вас. Вы же не нападете на меня, правильно?
Яны ўсё яшчэ выглядаюць даволі задаволенымі. Оп. Окей, вось гэта ім не спадабалася. Тут яны не вытрымалі. Я думаў, як далёка я магу з гэтым зайсці. You don't need that much ore anyway. Я ж не кажу, што гэта немагчыма зрабіць. Я кажу, што я тыпу націскаў Ctrl. Над ворагам ніякага здароўя і так зверху з'яўляецца. І калі Ctrl націскаеш, то ў цябе лучыцца вось, як бы гульня, і ты... Зараз пакажу. Вось Ctrl. Так. І назад я не магу хадзіць ужо. Усё. Ты ёсць толькі блок. Я магу толькі біць. Вось калі заціснуты Ctrl. То бок усё, я тыпу залучыў сябе на месцы. Любая кнопка, далей будзе кнопка атакі. Вось у чым моя праблема як была. Стрейфы адсутнічаюць, адысці нельга, ніякай спрытнасці можаш забыць. Я ж так ніводнага удара не абыйду. Толькі блакаваць застаецца. Вы бачыце, я зараз не магу паглядзець. Так. Здароў, хлопцы. Чаму тут, а не ў Why are you лагеры? here and not in the camp? I'm waiting for a friend to return from the mine. He owes me some ore. Я чакаю сябра, якога з рудніка, ён мне павінен трошкі руды. I couldn't pay the protection money for the guards, and then things would get real heavy for me. Я не магу прайсці ў лагеры, таму што ён павінен заплаціць руду за праход у лагер. Карацей, я зразумеў, я не памятаю дынаміку гэтых лагераў. Але я памятаю, што мне, па-мойму, стары лагер менш за ўсё спадабаўся. Гэта, па сутнасці, рэкет бясконцы. Ось. Але ў той жа самы момант самая арганізаваная як бы штука. У параўнанні з іншымі лагерамі яны прям маюць такую суровую арганізацыю. Павярховую. Where do you think you're going? To the camp. You ain't come to make trouble. Вітаю, have Дед you? Максим, вітаночки. Так. Я сказал, что я повинен сустрэцца в лагере. Я просто ждаю... Просто глядеть, давайте это почнем. That'll cost you 10 ore. 10 руды. Вы отшмурили там? Забудь. Forget it. Then beat it. Any Новины? news? Nah. Может быть, мне пропустили бы. Это ж старая гульня, я забылся. Мне могут просто не пропонаваць один и той же вариант диалога двойчы. Правильно? Давайте про Диего ему скажем. Арганізаваны рэкет, усё як у жыцці. Ну, па сутнасці так. Падаткі гэта арганізаваны рэкет. Скажем так, ну не зусім. Гэта эвалюцыянироваўшы арганізаваны рэкет. Вось. Эвалюцыя яго. Такое скрозь час і арганізацыю. Вось. Давайте мы Я памятаю, што ў першы раз можна ў лагер зайсці по тыпу просто так, правильно? А калі такая справа, то навошта мне савацца ў лагер зараз? Может быть, мне варта падмацавацца трошки? Не тое. Мне да новага ўзроўня, у прынцыпе, калі вялікіх гэтых біць, то нам 3 штукі патрэбна. 3 кураня. Зойдзем крабікам? У сэнсе? Што? Я упэўнены, тут можна чацірыць нейкім чынам. Ну, у гульне. У сэнсе, што пралазіць там, дзе, па ідэі, ты пралазіць не павінен. Але ў лагер, па-мойму, такога абыхода не... Там быў нейкі гліч, якім скіпаецца гэта, але гэта я настолькі даўно цікавіўся гэтым, што я вам не скажу зараз. Гэта я цікавіўся, калі я праходзіў гэтую гульню, а я нават не памятаю, аб чым гульня до конца. Нормально он мне так накидывает. Цікаво, ці варта яго блакаваць там альбо ухіляцца? Ой, не то. То гарлапаніць у сэнсе. А гэтыя самыя нашыя. Гэта з'едзім.
А карта штуки. Давайте може на їх нападемо ще. Прикинь, там досвід дають. Я жадаю узровень підняти собі. Не веду чому, але я жадаю підняти узровень. А як ми ведаємо, що гандлем ми тут не... Все так не працює. Ось, як я казав, 2 ворога це проблема. Лепі так не робити. А, ну ось, на контр як було лучше, але знову ж, я, типу... Гэта лухта повна. Ну, типу, на контрол я тоді не мобільний і мене просто з'їдають. Може бути, я ще не не навчився битися нормально. Можна взяти цю зброю і мимо гэтага стражника башком пройти. Ну, треба ведаць як. Давайте поспробуємо. Хутчэй за ўсё уздоўж вось гэтай сцяны левай альбо правай. Але не, гэта не тое, што гульня здумала, вядома. Разгарнуўся мой бок, а тут не падняцца, правильно? Не, не падняцца. А, зразумеў. То бок мы яго злуем зброяй, але мы можам па сутнасці прасунуцца. Давайте, може, отсюль. А, ну по сутнасці. Ось і все, і триггер ми обійшли. Ось воно як працює. Я на ВСД ходжу? Так, на ВСД. Ну, гэта не зусім тое, мне адчуваю трохи читерства, давайте не. Мы так робіць не будем. Ну, то бок, магчымасць ёсць, лёгка, але рабіць мы так не будем. Просто таму, што тады гэта спрашчае, як бы, сюжэтны момант. І эканоміць шмат руды, прям шмат, у пачатку. Так, вось гэта разлаваўся, вось яго выцягнем. Давай, хоць сюды. Ты будешь нападать или нет? Он попередживая обороняє свою територію. Не, давайте, може, собі інших ворогів знайдемо. Вам хоч за все ні халера не бачно. Давайте я вам світлей зроблю. Просто мені, якби, завсюди трошки світлей, чим вам. І я не завсюди зауважаю, коли нешта йде не так. Я не ведаю. Контраст ще. Гульня, ти не збираєшся нічого змінити? Я змяніў налады, я вам скажу, але нічога не змянілася ніяк. Ну, реально, я ще змяніў. Ось, на максимум выкруціў. Яно засветлена павінна быць просто жесть. Нічога не змянілася для мяне. Чат, вам лепей стало, не? Падаецца, не. Але ж маглі рабіць гульні, NPC бачаць меч і рэагуюць, ёма. Дык і зараз робяць, просто што гэта дадаткова, ну, рэдка. Таму што гэта просто не вельмі, скажем так, не прыемныя дэталі ў гульне, але не настолькі прям змяняе шмат чаго. Але, не, ну, дахапае зараз гульні. Так, не, вы меня рекламу зайдите. Это их по одному треба брать. Я не спрабаваў ім адказаць пра ліст, які я нясу. Ім не, я сказаў Дієга, і мяне Дієга папярэдзіў, што лепей нікому гэтага не казаць. Я гэта і так ведаў, і я бы не стаў казаць. Просто я памятаю, што Дієга добры хлопчык. Вось і ўсё. Я хутчэй за ўсё іду туды, куды мне лепей не ісці. Можно мне досвіда ад вас, нават не забіваючы? Блин, а зброю? Не халера у іх атаки? Не, ладно, давайте мы з імі біцца не будем.
Мне готыку заўсёды пазіцыянавалі як гульню, дзе няма абмежавання на праходжанне, хоць з першых хвілін у фіналу дзе. Так што фразу гэта чытарства мы спрашаем сабе. Гэта чытарства мы спрашаем сабе гульню, не разумею. Дык не, гэта як бы хоць у самы канец, вось гэты канкрэтны момант. Тыпу ты дастаў меч і прабег міма аховы, якая павінна была цябе спыніць. У мяне ў ролевым маім мазгу не дазваляе, просто гэта недазваляльная херня. Гульня дакладна жадае, каб мы сутыкнуліся з аховай, і ахова нам сказала бы, тыпу, чэл, ты спынішся. Не, вядома, я разумею ўсе бакі. Мне падабаюцца спідраны, напрыклад. Я сам трохі спідраніў. Вось, і як бы я разумею задавальненне ад таго, каб хутка праходзіць гульні і там скіпаць што-небудзь, так? Але канкрэтна ў ролевым моманце, сюжэтным моманце, гэта нейкая лухта. Ты дастаў меч, прабег міма аховы, яны такія, пакладзі меч схавай меч. Але можаш праходзіць бясплатна, раз уж ты меч дастаў, мы будзем хаваць ад цябе. Ладно, калі б я запужванне нейкае прайшоў, тыпу, чэл, я цябе зарэжу, калі буду праз браму праходзіць. Ну, ён такі, ладно, праходзь. Толькі не рэж мяне. Ось такое я бы зразумеў, а тут у мяне канфлікт. Канфлікт па паглыбленню, скажем так. Ну вось, Kingdom Come Deliverance. Мне падаецца, і ў гэтым самым, і ў Death Stranding'у персонажы рэагуюць на гэта. Ну вось гэтыя портэры. Ось. І робяць. Просто што, ну, некаторыя крупныя РПГшкі ад гэтага адмовіліся, таму што гэта дадатковы слой інтэракцыі, які патрэбна прапрацаваць таксама. Ну вось. Таму што яны могуць часта, нават у старых гульнях, неадэкватная рэакцыя, не своечасовая рэакцыя на тое, што ты зброі, любыя такія дзеянні дадаюць моманту багаў, і персонажы могуць правальвацца пра што-небудзь, просто таму што не чакалі такой паводзіны. Вось. Давай пралез, ну давай. Where do you think you're going? To the camp. You ain't come to make trouble, have you? Так. А у мяне няма такой опцыі. Мне тут сказалі, што Диего сказаў, што я павінен сустрэцца з ім у лагеры, наколькі памятаю, гэта бясплатны праход адзін раз за гульню. Diego says I'm to meet him in the camp. Okay, in you go then. Толькі адзін раз я, наколькі памятаю, гэта працуе. Або калі я зараз адыду і падыду зноў, яны такія, плаці грошыкі. Прапусціць, так? Мне зараз цікава просто. Я памятаю, што мяне гэта такі ў сэнсе. Мне ж можна ў лагер. Ён такі, не, грошкі плаці. Зараз я спецыяльна паспрабую гэты триггер зноў запусціць. Мне, дарэчы, наконт неабмежаваных дзеянняў, мне таксама спрабавалі прадаць готику гэтым. Але чамусьці ў мяне неабмежаванасць дзеянняў і свабода ў мяне неяк дзіўна канфліктуе. У мяне дзіўна ў галаве канфліктуе з тым, што мы ў вязніцы, па сутнасці. І вось гэта і факт, тое, што мы у неабмежаванасці нейкая свабода, у мяне адсутнічае свабода. Блін, людзі, мяне закінулі ў турму, якая нахрен свабода? Ну так, ну тоненька свеціць, але, ну, рэальна ад сусета ты адрэзаны проста паласою. Ось. Ладно, зараз не працую. Магчыма, да таго моманту, пакуль я з Диего не павітаюся. Во, глядзіце. Кавалерка. Усё ў парадку. Я просто мимо праходзіў. Я просто мимо праходзіў. Я кавалеркі вашай глядаю. Оп. Зараз стелс. А чаму стелс не включаецца? Гуля, ты ж там подказывал мне, что стелс есть. Я узгадаў. Стелсу ж вучаць, гэта ж скилл. Яшчэ падаецца, можна недзе можна было праз сцяну пераскочыць. Ну, вось такое, тыпу. Гульня дазваляе вам пайсці адразу ў канец. Любая гульня вам гэта дазваляе, калі вы ведаеце, як кліпаць скрозь сцены і скіпаць узроўні. У порталі ўвогуле вам патрэбна порталгана здабыць і кліпнуцца проста скрозь ліфт. Гэта супер складана, але вы да канца гульні адразу трапляеце. Прям до конца, просто імгненна.
Так, ну тэхніку прысядання нас не навучылі, таму мы не можам незаўважна пракрасці ў гэтай хаты. Опа. Чел, можешь меня покормить? How's things? Not bad. If you can cook well, you have many Just a moment. friends here. Я зараз Would you like some повідомлення of вироблю, my потім мені rice затаркають stew? мені повідомлення зараз. You could do me a favor. До речі, от це ти насамрэч можеш пайсці просто ў канец. Не, ну я як плю, просто я скажу, гэта гульня мне спадабалася, але яна мне не спадабалася так, як мне яе спрабавалі прадаць. Мне спадабалася ў ёй зусім не тое, што людзі мне спрабавалі казаць як самыя пазітыўныя рэчы ў гульне. Ось. Мне якраз таки мне спадабалася замарочнасць і нейкая безвыхаднасць сітуацыі. Ну, гэта мне спадабалася. Давай як у Гішпаніі, калі нейкі перыяд часу правёў мяшканне, то лічы, што тваё. Ну, дастаткова, калі ты можаш прасядзець там дастаткова доўга, цябе ніхто не выгнаў. Што, не тваё, што ли? Чым табе дапамагчы? You must be used to good food. I have a new recipe. Мгм. Meat bug ragu a la snaf with rice and mushrooms. You can have as much as you Ням-ням. want, but I still need 3 meat bugs and some hell mushrooms. 5 should be enough. Вось гэтых мідбагаў, іх можна было прямо ў самым пачатку забыць, просто што у мяне тады зброі не было, я не вяртаўся назад. Учыць не блага. Давай, там 3 мясных жука і нейкіх грыбоў яшчэ наверх. Sounds good. Then go and see you get me the things. Кстати, момент літаральна хвілінка перапынку, зараз вернуся. Must have deserted to the new camp. Не-не-не, не кіраванне. Я адыходзіў, па-першае, па працы напісалі, па-другое, праверыць, як там пралка. Пралка ўжо ўсё ў парадку. Адразу ўсё, сёння вельмі сумбурны дзень. Я кажу, зараз у любы момант яшчэ прыйдуць гэтыя з лічыльнікамі, і яшчэ лічыльнікі будуць усталёўваць, там замяняць. Калі абяцалі зрабіць гэта ўчора, яны зробяць гэта сёння. Чамусьці. Аб'яўленне паўсюль развешана на 22. Можа, у паведамленні гэтым памыліліся, не ведаю. Вось, і я вось гэтага трошкі клапачуся, і, блин, я кажу, нейкі сумбурны дзень сёння. Я думаў, сядзець буду спакойна сабе, у готику калупацца, а тут неяк усё навалілася. Так. Давайте про жукоў спытаем. Няхай ужо квест возьмем. Паўсюль, дзе смецце. Добра. Don't get confused by their ugly looks. Once cooked, they are tasty.
Гэта вообще пракляну готыкі. Не, ну, добра, што увогуле запусцілася і працуе. Where can I find hell mushrooms? If you leave through the south gate, that's the collapsed tower. You'll see a plane directly in front of you. There's mushrooms growing there. Добра, патлумачу, дзе знайсці. Who was the guy you sent before me? His name was Neck. І яшчэ чела на гэтую ежу, па гэтую ежу адпраўляў, але ён нешта збёг адсюль, караці. But he didn't come back. Так, а наконт таго, што сёння ў нас будзе, у нас жа сёння галасаванне так скончваецца. Скончваецца яно прыкладна праз паўгадзінкі. Таму сачыце, што вы жадаеце прасунуць, калі вы нешта жадаеце прасунуць на першае месца, можаце. У нас на першым месцы медыум, так, наколькі памятаю, і ён усё яшчэ захоўвае лідарства. Таму, магчыма, у нас ён і будзе. Фінгерс, ты хто? Я не памятаю гэтых людзей, персонажаў. Я жадаю стаць ценем. Ты же не заступишься за меня перед Диего, так? You wouldn't speak up for me in front of Diego, would you? Depends. If you demonstrate that you've learned something as a thief. Я памятаю нешта такое по выпрабаванне. Learn a thief's skill. You need to become more skilled in sneaking around, pickpocketing, or opening locks. Then you'll have my vote. Карацей, я нешта памятаю такое, каб у старым лагеры прасунуцца па іх там мясцовай іерархіі, патрэбна, каб за цябе замовілі майстры нейкія, чэлы, слова. І каб яны замовілі, то патрэбна, ну, як выступілі за цябе, ты павінен ім даказаць, што ты здольны. I want to become a shadow. Давайте, нехай скажу. Я, кстати, тенем. me? Это, по-типу, один из самых низких рангов тут. Ну, гэта да Диего, хутчэй за ўсё. Чел забіў памылку і пайшоў на грыбы без ножа. Ён не зрабіў памылку, ён забіў на лагер увесь увогуле. Ён такі, блин, нешта грыбы складана здабыць, заб'ю-ка я увогуле. Так. Боже, яшчэ паведамленне. Давайте яшчэ і на телефоне іх выключу. Мяне паведамленні паўсюль пераследуюць. Штосьці ўсім патрэбна бясконца. Спойлеры, не забіў ён. Ну, можа быць. Можа, тыя грыбы яго з'елі. О, мне падаецца, гэтая хата, так? Не? Тут нейкая хата была смешная. Яна па тыпу пабудавана у месцы, дзе адзіная, па сутнасці, магчымасць прайсці скрозь лагера. О, ось тут пасмажыць можна, так? А я магу неяк? Альбо я не умею смажыць. Чаму я не магу? Вось зараз. Усё, смажа мяса. Я не памятаю, патрэбна чакаць, альбо яно само аўтаматам. Атрымалася, не? Да, блин. Я ж таб націснуў. Таб націснулі, так. Пасмажана. Гэта кожны раз. Вось так гэта патрэбна, каб працавала. Наконт зручнасці кіравання. У мяне ёсць 10 кавалкаў мяса, будь добры, вось паўтары вось гэту анімацыю. Не патрэбна на кожны кавалак свая анімацыя. Гэта наконт зручнасці кіравання. Праблема не ў гэтых самых, не ў бойках нават, альбо нейкай запаволенасці, а вось такія мелкія моманты. Павага да часу гульцам проста адсутнічае. Але гэта нармальна для старой гульні, таму прэтэнзія як бы здымаецца проста за старасцю часу. За старасцю гульні. Не ведаю, пры чым тут час. Іп. І тое... А я ў жыцці як смажу. А я, карацей, бяру анімацыю, прырываю і хутка смажу тады. Скіпаю анімацыю, карацей, смажання, і тады не патрэбна смажыць.
Так, кузня ўвогуле пустая. Мне можна паспаць дзе-небудзь? Альбо гэта пакуль занадта высокая тэхналогія для мяне. Я ўвесь лагер гэта зараз абыду па колу. Тут таксама так можна. Я так і ведаў. Як у рэальным жыцці, вельмі падрабязны сімулятор. Yeah? Why's that? 'Cause I'm not here. Oh? Where are you then? I'm actually at the castle, sitting by the big campfire, drinking a mug of beer. Чел, що з тобою не так? Як я з тобою розмовляю, Then how come I'm коли ти не talking тут? to you? Nick's vanished. This district is usually his responsibility. And until he reappears, Thoris has ordered me to... Я вже хтось узгадував Нека. Хто такий Нек? Нек гэта типу чел, який повинен приглядати за гэтым районом, і гэта чел зараз замість його. Do you know where Nex got to? No, and I'm not likely to find out. If anything, the diggers in this district might know something, but diggers don't talk to guards. Especially not now they know I hate this filthy work. I bet they're laughing behind my back. Нек пішов по гриби. Угу. It's about Neck. Yeah? No news. Keep me posted. Окей, ладно. Що на конт Нека? Хто? Я нічого не веду. Who? Me? Да що You'll таке? know who I mean, Sonny. Let me tell you something. This is my district. Я просто I назад don't отійшов, want чел. any trouble. But new guys like you are always trouble. Especially when they sneak around the place at Чел, night. я просто мимо So why проходив. don't you go home and make sure I don't see you here again? There's an empty hut opposite the arena, the one with the canopy. Get some sleep. Угу. Добре, я And нам if I показав, де catch you поспати. in one of the other huts, I shall personally see to it that you live to regret На it. DaVinci Original Sin 2 відправляється 20 тисяч. Добре, дякую, Ріки. Я сказав дом насупроти арени, з іншого боку арени. Это ж не ти? Я ні халери не бачу тут. Тут вельми темно. Коли вам темно, то мені так само темно. Звичайно, мені не так темно, як вам, але тут уже капездадненько просто. Добре, я зрозумів, це над ареною пристройка. Просто тут не бачно ні халери. А, тут же була, гэта саме, подається. Походня, так? Можна її користатися. Просто вона, по-моєму, скончується. Коли я не помиляюся. Там чел есть. Почекайте, как кот шимсти гуляется, дайте-ка погляджу. Не, все нормально, он там со своим гуляется. Там палашка у його є, мототабі, яку він може погризти. Так, а ці пустая хата тоді, як він казав. Ні, гэта пустая хата. Я ж не бачу яшчэ ні халеры. А, так, гэта арена. Это не тое. А дзе хата-то? Пустая хата, у якой ёсць нейкая канапі. Мне падаецца, я ўжо зайшоў невядома куды. Вошкаюся ў цемры. Мне нават жытло прапанавалі, я не ведаю, дзе яно. У мяне тыя палачкі па ўсёй кватэры раскіданыя. Ну, звычайна мы робім по наступнаму падыходу. А, добра, там чел. Мы не даем іх на ўвесь час. То бок, каб яны не былі
Такой по типу. Гэта як ласунок. Такі. Пачастунак. Ну, як бы штосьці з чым можна пагуляцца, што прыемна, але яно не заўсёды ў доступе прамым. Ось, просто што гэта хутчэй ўсё жонка пакінула, каб катоў супакоіць, а то яны страсанулі, калі... Так, яшчэ чел тут сядзіць. Якая хата-то? Не. Ва ўсіх ёсць хтосьці. Гэта пустая выглядае. Але там быццам бы хтосьці жыве. Увогуле разваленая. Давайте захаваемся і зайдзем у ўсю гэтую, якая паблізу тут. Можа, мне тут не вельмі шчаслівыя будуць, але падаецца, гэта яна. Оп. Давайте поспим. Да, раніцы. На 9 Original Sin 2 яшчэ 100 адпраўляецца. Дзякую вялікі. Падаецца, гэта яно. Ну, у прынцыпе, засяліліся. У нас ёсць наша, карацей, кавалерка. Віншую сваё жытло. Можа быць, гэта не наша, але мяне адсюль не выгналі і нармальна. Зараз можна агледзець тую тэрыторыю, якую я просто не мог паглядзець. Каваль ёсць. На The Medium отправляется 2500. It looks as if you knew what you were doing. Nobody ain't complained yet, but that would be a bad idea anyway. Every idiot here needs a sword, and that is what they get from me. Так, колькі часу патрэбна, каб зрабіць один меч? Я памятаю, што я ў гэтых кавалям працаваў нават, нешта можна тут біць. Тачыць, нешта мячы, нават загатоўкі, нешта саваць, каваць. Мне гэта вельмі спадабалася. Прям сядзіш такі, калупаешся сабе. У нас до конца галасавання застаецца менш за 10 хвілін. У нас пакуль на першым месцы The Medium. Гледзячы на тое, што 9 Original Sin 2 актыўна прасоўваецца. Так. How long does it take you to make one blade? That depends. I'm as fast as a hurricane with simple swords. Of course, only on condition that the price motivates me. A freak like Whistler usually has to wait longer for his toy than other people. Why? Doesn't he pay enough? No, on the contrary. He gave me 150 off for his last sword. The guy is into ornaments and girly stuff like that, and of course that's not cheap. Hey, you ain't curious at all, are you, pal? Так, можна тут попрацаваць тебе? Well. Ah, but don't you think that you can make great blades? What do I have to do? Okay, take the steel and hold it into the fire. Then you have to lay the red hot steel across the anvil. When you're finished, you put the hot blade into the water bucket over there to temper it. The cooled blade finally has to be sharpened on the grindstone. I see. However, you'll need some things for that. I could sell them to you. Так. Набор. Я памятаю, што можна працаваць. Ён можа вось клинок адразу гатовы прадаць. Сталь нават прадаць. Просто мне патрэбна гэта, ну, каб гэта набыць, мне патрэбна прадаць хутчэй за ўсё штосьці. Так. Руда каштуе 1, а гэта каштуе... Так. Колькі я магу выручыць за ўсё, што ў мяне ёсць? Вось этой крылы, я не памятаю, яны дарагія, не? Лыжка нейкая драўляная. За 3. На один кавалак мяча. Клинка вось гэтага, так. Мне патрэбна... А чаму ён на гэтыя 64 каштуе? Ён жа павінен быць даражэй наадварот. Тыпу ён ужо трошкі апрацаваны, я не разумею. А не, ўсё, можа, я не ведаю, 84 гэта просто такое на 60 падобнае, не разумею. Ладно, на яго патрэбна 80, а ў мяне такіх грошай просто няма нават і блізка. Так. Нават калі я прадам, ну, мне прыйдзецца прадаць прям большую частку таго, што ў мяне ёсць. Ежу і ўсё, каб зрабіць один меч.
А, пачакайце, у мяне ёсць вось гэта. Не, яно не... Не, я прям... Калі прадам гэтую зброю ўсю, я атрымаю там сабе таксама нешта луту. Ну, карацей, я просто сабе дазволіць нават на адзін меч не магу, але на гэта можна зарабіць у яго, наколькі памятаю. То бок робіш меч, прадаеш яму жа, альбо штось такое. Ну да ладно, гэта не ўвогуле шчыра, гэта не прям не абавязкова. Давайте да Диего пойдем. А ты што? Я не размаўляў з ім, ён меня зацягнуў саму размову. Не, дзякую вялікі. Get lost. You're not in a good mood today, are you? I better come with you. Tell me, where are we going? Or is it supposed to be a surprise? I like surprises. Чел, ты мне не патрэбна. Отчепися. О, вода. Я не могу скористаться? Не? Я не могу. На дизмантл отправляется 1000. Дякую велике. Где тут у вас каратей Диего? Не, гэта тень. А, вось, ён казаў про Торуса. Вітаю, Торус. Я же працаваць на Гомеза. Давайте послухаем, что скажу. І на Вінблоун яшчэ 1000. Дякую велике. Диего сказал, что ты вырашаешь, у кім зацікаўлены Гомес. Гомес — это галоўны барон. Я не збіраюся на яго працаваць, але давайте хотя бы сюжетку гэта развіваць. If Diego thinks you're okay, why doesn't he take care of you? Look, let me explain. Diego's gonna test you. If he thinks you're good enough, I'll let you into the castle to see Gomez. Whatever happens after that is up to you, okay? I'll talk to Diego. Ну, карацей, ён кажа, слухай, гэта Диего вырашаць, пройдзеш ты тут альбо не. І калі Диего згодны, то і ты пройдзеш тады. Я тебе тады пропущу. Чаму ты мяне не пратэставаў? It ain't that easy, kid. Any newcomer who wants to get anywhere needs a patron. That patron has to be one of Gomez's people. He'll test you, and if you fail, you're his responsibility. That's the law around here. Але ж у тебя все равно павінна быць штосьці, што ты ждаў бы зрабіць, правильно? Глядзіш на то, што ты не ждаеш мне дапамагаць. Добра, яго праблемы складаней, чым тое, што я магу зрабіць, так што нахрен іду. Паспрабуем націснуць на гэта. So you're intent on failing, eh? There is one thing that only someone who's not with Gomez can see to. But I'm warning you, you blow this and you'll be in mighty big trouble. Окей. Ну, я нават не упэўнены. Ён кажа, праваліш гэта, тады ты будзеш мець вялікія праблемы. А давайте, чаму б не? What I'm about to tell you is between you and me, and nobody else must ever hear about it. Understood? Sure. We have a problem with a guy from the new camp. His name's Mordrag. He's been stealing from the ore barons. Проблемы з Мордрагом. Applies to a lot of the rogues in the new camp. But this guy has the nerve to come to our camp and sell our stolen goods to our boys. He's gone too far. But he knows I can't do anything about it. А чому ти нічого не можеш йому зробити? Because he's under the protection of the mages. Окей. Карацей, тут ёсць чел, які гандлюе тымі рэчамі, які ён скраў з гэтага лагеру. Ён скраў гэта з гэтага лагеру і тут жа прадае, але з ім нічога не могуць зрабіць, таму што яго абараняюць магія. Гучыць так, быццам магія вашая праблема ўвогуле. Sounds to me like the mages are your problem. Yeah, but they're a problem that's hard to solve. A few Это years складная back, проблема, one of the как shadows решить. tried to stab the High Magician of the Circle of Fire while he was sleeping. They found him later in the Outer Ring. In fact,
He was scattered all over the outer ring. Добре, чел один паспрабаваў прырезаць аднаго з высокіх магаў, але ў выніку ён вельмі хутка скончыўся, я апынуўся, проста раскідала яго па ўсёй прасторы. І навошта магія абараняюць гэтага Мордрага? Why do the mages protect that Mordrag? Because they use him as a gopher. Our local mages are in contact with the mages over in the new camp. They often send gophers back and forth. They're likely to become very unpleasant if I throw one of their gophers out of the camp or have him killed. What about me? What do you think the mages will do to me? You're new here. You'll be okay. But I'm responsible for what my boys do. That's why it's vital that you keep your mouth shut. Ну, карацей, ён жадае, каб я... Ты жадаеш, каб я яго забіў? Do you want me to kill the guy? I want you to make sure I never see his face around here again. I don't care how you do it. Мне няма выбору адмовіцца, таму мне прыйдзецца прыняць гэты квест. Дзе мне яго знайсці? Ладно, давайте уже полностью інфармацыю па квесце. Ён жадае, каб Мордраг ніколі сюды больш не саваўся. Вось. Нават без розніцы, жывы ён, мёртвы будзе, і гэта зрабіць трэба незаўважна. Але я нават не жадаю гэтым займацца. Блин, чел, отчепися. Божухна. Я не памятаю, как назвали его чела. И за мной бегает. Диего, вітанки. Я поразмовлял с Торусом, и он кажется, что нахрен не послал. He says that I can join the old camp if you think that I'm good enough. Looks like I have myself a new job. Do we start right now? First, there are a few things you should know. І у нас есть пераможца. За медіум перамагае на заўтра, таму будзем заўтра далей праходзіць наш гэты сам пансіён, як не пансіён, якім. Як жа гэта штука называецца-то? Ёпарста, з галавы вылетела. Не гатэль, не пансіён, не. Ну, карацей, месца адпачынку. Вось, гатэль будзем называць. Будем праходзіць санаторый. Вось, санаторый. Вось, я ўсё слова санаторый не мог узгадаць. Будем праходзіць санаторый далей у Польшчы у стылі Silent Hill даволі так. Мы даволі нармальна забраліся. Цікава, што там будзе далей. Будем разбірацца з мінулым нашай галоўнай гераіні. Так. Блин, і пакуль я размаўляў, я прапусціў, што ён казаў. І тут няма ніякага лога таго, што яны кажуць. Яны кажуць адзін раз, і ўсё, і да свідос. Take care. А ёсць у мяне... Ну, я нашу мне ў дзённіку ўсё дадаецца, вось. Бягучая місія. Квест Торуса... Ён сказаў, што Диего мяне праверыць. Зніклы Челнек, квест Торуса, рэцэпт снапа. Окей. І скончанага нічога няма. Гандляр ёсць, Мордраг, які прадае рэчы ў старым лагеры. Ну, вось гэта якраз такі той Мордраг, ад якога мне сказалі пазбавіцца. Чел, отчепися. Ты можешь отчепиться? Get lost. You want to be on your own for a while, do you? I understand. I'll stay in the background. There was a time when things would have gone very different. Get Ты не зразумел. You want to be on your own for a while, do you? Не, ты сыходишь просто, чел. I'll stay in the background. Чому я його не пам'ятаю? Я би запомнив такого персонажа. Оп. You looking for a quiet place where we can talk for a bit or something? Не, чел, я тебе спробую сховаться в этой бочке. Я что, у меня анимация сломалась. Чат? Оп, не, все нормально. Я... Все. Я упаковался. Ну все, мы, Чан, мы ховаемся от чела, який з нами прив'язався. Я не отчепится. Чел, отчепись от меня.
Балтаран. Блін, слухайте, чат, коли ми почнемо розмовляти просто з усіма персонажами, яких тут понапіхано, то ми зникнемо тут просто. Божик, я не розмовляв з ним. I'm Sly. I have a job on offer for a newcomer. Праця є. Давай, You have a кажи. job for me? What is it? Квест One of our номером. guards has disappeared. He's called Neck. І він шукає Нека. He might have gone over to the new camp. You're new here, and you'll get around quite a lot, so keep your eyes peeled. If you find him, I'll speak up for you in the camp. Бачиш, це кавалерка. Ну, так, 1 на 1 ось гэта. Схавай чалу в этой микрокавалерце. Да блин, як б ён ад мяне чапіўся. What good will your speaking up for me do? If you want to join the camp, you need people to speak up for you. If I speak up for you with Diego, that'd be a great help for you. Угу. Ну добре, Нека шукають гэтага I'll see ўся. if I can find him. Мне прям тыркаюць If you гэтым meet квестам Fletcher, паўсюль. ask him about Neck. He's taken over his district since Neck disappeared. Where will I find him? His Уже я district is the Чел, я уже district of the зустрівся з arena. гэтым чалом. Можна отпусти мене, будь ласка. Я шукаю Мордрака. Я ждаю зрозуміти, де він там. Грехам. Гэта один з копаючих гэтых. Отчепися! Чел! Real fun. Thanks for taking me with you. We could do that more often. Не, можно, There's Кайланска, ты loads просто of more time отчепишься от left меня? today. Покинь меня, чел. Я не ведаю, я тебе у каналу хутка скинул. Я здивлений, що ти усё ще живий. А де Мордрак тады? Ён... А, ну мне может быть написано прям где ён, так? Квест Торуса. У паўднёвай брамы. За замком. А де гэта будзе? Просто паўднёвая брама мне нічога не кажа. Ладно, идем далее. Декстер знакомое імя чомусь. I trade in swamp weed and potions from the sector camp. Чому я пам'ятаю гэта? Ён гандлюе балотнай травою. What is swamp Спытаем про яе. New here, are you? You can smoke it. Very relaxing for most of us. Наркоманы, Катей. Наркоманы, сэр. О, вось, ты Мордрак, так? Hey, newcomer. I'm Mordrag. You should remember that name. You can buy any kind of goods from me at a cheap price. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ты курьер Магл? Are you really the magician's courier? What if I am? I'd like to have a chance to talk to the magicians. I have to get inside the castle. The magician's couriers bear seals, which allow them entry to the castle. If you were one of us, you could get such a seal. Угу. Ён, каб трапіць да магаў, ну, то бок даставіць гэты ліст, ён можа прапанаваць мне мець пячатку. Ну, то бок абарону ад ну, пячатку кур'ера, і тады я магу падысці і паразмаўляць з магамі. Калі б я ожидал улучшиться на новом лагере, то что? If you're serious, we can go now. I can take you to Laris. He is the head of our gang. But if you prefer to beat me out of the camp, well, go for it. Можно пропоновать ему разом пойти в новый лагерь. Слушайте, по-моему, новый лагерь я ніколи не робил. Давайте пропонуем ему. Давайте, пойдем в лагерь. Okay, follow me. Идем за ім. Гэта я раблю зараз не тое, што я рабіў. Я дакладна не гэтым займаўся. Мне цікава, што будзе. Я просто реально не ведаю, што будзе адбывацца. Чал? Ён... Што? Вядзе далей.
Зараз. Мужик, почекай, гриби. Буде весело, коли он просто усіх по дорозі буде забивати. Легко, без проблем. Я просто могу... По-моему, я робил сюжетку болотного лагера. Для тих, хто ведає про лагеры GTA 3. Ось, болотного лагера. І я не помню, я, може бути, я повністю виконав, а може не. І я робив, по-моєму, старий лагер. По-моєму, старий лагер. О, я досвід отримую, за те, що він забиває. Ми типу у паті зараз. Ну, в некоторому сенсі. І я узровень себе отримав за це. Ну, нормальна така пачка досвіду просто так. Ось це стандартний гук птушок там на фоні зараз. Це так шмат гулі не використовувала його. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ти позмагайся там, досить мені позаробляй, коли ласка, дякую велике. Послухмяне яке, а? Ну, і у мене уздоровлення є. Я тільки з уздоровленнями не пам'ятаю. Я бачу, що вони... Мені трошки підвищилося здоров'я, але, я так розумію, мені потрібна тренування ще. Тобто, ну, щоб я вчився чимось битися. Магії я не вмію, акробатика я не володаю, шмат чим не володаю, коротей. Ні, як типу вам потрібен наставник, щоб отримувати досвід у чимось. И куда ты меня приведешь? Ну, богу, за одного удара. Жорсткий он, конечно. Просто подбегая, из одного удара улыч выносить. Оп. Ты дашь раду з ним, так? Я не по 60 досвіду дають. Судовно. Давай, разбирайся с ними. Ну, вы погодите. Бягу и досыт отрымливаю просто пачками. А можешь не убегать? Почекай, я тут зараз мидбагов позабиваю. А я как забивать-то? Мне типу підходить ще зброя потрібна, щоб атакувати мідбага, так? Бо я ударити його не можу. Нашов я когось для романсу? Ну, самий поки що найлепший кандидат гэта Дієго, кого ми спочатку стріляли. Але такое собі. Жаншин ми ще не бачили, як ви розуміли. 0. Ми один жаншину, яку ми бачили, доставляли зв'язаною униз, коротей, у лагер. У мене складана проблема, я не можу забити жучка. Так. Я могу збройненько подходить, чтобы подобрать просто под это. Ось там. Прикою. О, во. Нормально. Мясо есть один кавалок, але мне потрібно значно больше. Мне там 3, может 3? Не упевнений. Ты чел, ты кто такие? Кавалорн. Ладно. Давайте. Не наша проблема, а наша проблема жучки. Достатково низкая атака. Нам кирку приходится брать, чтобы забивать жучков, потому что мячом мы потрапить по ним не можем. З'їж його, гэта криптобіот. Мені здається, ми ви трошки нешто наблитали. Так. Таке заховання. Я тут ще можу. Ну, гульня, дай мне разгорнуть. И он меня амаль забил из-за того, что персонаж такие. Я не буду разгортываться. Я просто буду ступить у стену.
Ось так ось легко можна померти у гэтай гульні. Хардкор. А вы думалі? Оп. Куды гэта я забраўся? О, блин, я зламаў адмычку, а я не ведаю, якімі карыстацца. Я просто зламаў яе раптоўна. Я нават не ведаў, што я адмычкай зараз карыстаюся. Так? У мяне мінус адмычка. Просто так. Чаму? Таму. Гульня нават не патлумачыла, якімі карыстацца. Так. Не памятаю у гульне ні адзінай жанчыны, акрамя тых, што ў Гамеза. Відавочна, яны не трапляюць у турму. Ну так, жанчыны не парушаюць законы. Калі вы гэтага не ведалі, то так працуем. У пачатковым роліку спускалі жанчыну. Так, ну вось гэта адзіная жанчына, якую бачылі, я ўжо пракаментаваў. Это адзіная жанчына, пакуль якую мы бачылі. Рысавы шнапс. Чел, ты що тут робиш? Давайте заховаємося. На троєчку навод. Що ти тут робиш? Чим займаєшся? Як справи? Угу. А де лук здобуть? Угу. І кольки коштують твої луки? Третя з їх не вміє. Кольки я всього. Короткий лук за 40. Я нават штосьці магу прадаць і нават сабе атрымаць яго. Але лук, я наколькі памятаю, гэта такая сабе штука ў гульні. Адмычкамі я карыстацца не ўмею, у сэнсе як чалавек не ўмею. Таму я нават не ведаю. Давайте яму старыя мячы прададзім за руду. Кірку пакінем, булаву гэтую адправім. І 16 руды сабе такім чынам заробім. Просто мы пакуль не бачылі гандляра, які рудой канкрэтна гандлюе. А як мне пацвердзіць гэтую абмену? Блин. Я абмяняўся, альбо як гэта спрацавала? Не спрацавала гэта ні халеры. А як мне пацвердзіць? Show me your goods. Може, вони просто довго не живуть, тут такое так само магчыма. Старыя гэтыя мячы, булава. Я не разумею. А што я павінен націснуць, каб пацвердзіць гэты самы абмен? Так, зноў 16. І... Пробел? Не, ён скидывае таким чынам гэтае самае. Капслок. Тамп. Enter, калі што не працуе. Не, вось, Enter зараз спрацаваў. У першы раз не спрацаваў. Можеш навучыць мяне паляваць? Ён можа навучыць нас падкраданню альбо першы ўзровень лука. Не, давайте гэтага вучыць не будзем. Гульня ў гэтым плане старая. Гэтыя жанчыны, якія ў Гамезе сядзяць, не парушалі нічога. Яны сапраўдныя ахвяры торгоўлі людзьмі. Стараю ў сэнсе, што тып... Я не... Окей, ладно. Можа, не варта развіваць гэтую тэму. Мне так прыемна, ён бегае, забівае ворагаў для мяне. Я просто нічога не раблю. Што калі яго заб'юць? Ну вось, тыпу, ён вядзе мяне ў лагер, і яго мясцовыя просто вось гэтыя пачваркі забіваюць. Оп, досвід капае. Мне нічога не патрэбна рабіць. Часцей бы такія ахоўнікі мяне абаранялі. Таму што, ну, досвіду прям нармальна накапала ўжо. Я амаль на другі ўзровень сабе накапіў. Так. Там их трое. Не, давайте на троих не пойдем. Он такой не варто.
А, почекай-ка, де він? Він там уже нічого забиває, він 90 досвіда мене заробив. На чим? Чого ти там забиваєш-то? А, вовка забив. Ну, вовки це серйозно. Тут є ще вовк, чел. Гляди, вовк. Веду до тебе. Разбирайся с ним. Куда ты побег? Блин. Эх. Волчок помер. Просто так. Бескорыстно. А вороги тут обновляются, альбо ні, хто пам'ятає? Мяско з вовка не забрав. Я не могу мяско з вовка забрати. А мне не потрібні якісь здольності по типу скури здимати, ось гэта такое. Мне ж подається у новому лагері гэтым улучшить. То бок, каб ви більше ресурсів отримлювали з штук, які ви забиваєте. Оп. Мужик, як думаєш, вона небезпечна? А ти не збираєшся мені допомагати, ні? Дякую тобі велике. Оп, один удар вони мені нанесли. А ти можеш вирятувати мене, коли ласка? От гоблина. Уф. Це була складана бойка. Так, так. Не збирай, я поем еще. Просто користаюся тим, що він, блін, такий моцний, а я не об чим. М'ясо вовка трутне. А, так, я пам'ятаю. Осторожней з этим. От шарей потім хрен позбавишся. Это, конечно, что с посылочкой на The Long Dark. Для тих, хто не ведає. Так, він зараз там праз мост побіжить уже. І він нормально так усю дорогу просто розчистив, то по сутності... А, я не можу відчинити, тому що в мене нема ось одмички. Одмичка я ще невідомо як користатися. Мені питається, мені просто ніяку лухту веде, ні? Опс, мені питається, мені зараз заб'ють. Чел, ратуй. Не ждаешь меня ратовать? Ратуй. Раз. Два. Ну, выглядите який моцно. Файний боєць. Ось такого мужика і романсі. Мені подається, його місія скончиться літерально на тим, що... так, ось так. Оп. Мясо у нас скончивается довольно хутко. Это посмаженное наше. Але это, мне падаецца, самый аднаўляльны сродак увогуле здароўя. То бок мы зараз гэтых скавенджераў перамагаем. Ён просто... Так, ён, ведаеце, як сябара такі высокаўзроўневы. О! Чела, давай вось гэтых возьмем. Усю толпу. Давайте захаваюся яшчэ раз. Нервознае гэтае захоўванне. Там цэлая толпа ворагаў. Мы можем узять их и привести до его. Оп, музычка пачалася. Чел, мне тут яшчэ крыху да ўзроўня засталося. Памацуй мяне, калі ласка. Не, яны за мной не полетят? Ладно. Мясо скончваецца, яго нехта жаре. Я жару. Я асноўны спажывач яго. Во, давай, вось іх, бей. Яны балючыя, капец, мужик. Оп, левелап. Ну, дякую табе. І крылы гэтыя шмат каштуюць. І грошы мне заробіш. Ну, дякую табе вялікі. Працягвай. Оп. Давай. Працуй. Наконт абуза гульні, так? Гульня просто такая... Давай я табе жыццё спрашчу.
Я табе досведа, калі ты сам будзеш мацавацца і сам заробіш на гэтай узроўні, ты ачмурэеш за гэты час. Але вось у табе карацей чэл, які ультыматыўны, ён тебе правядзе, і ты яшчэ і падмацуешся з ім. Мне ўжо другі ўзровень. Я забіў там толькі у пачатку некалькі куранёў гэтых. А зноў жа, нагадайце мне, хто памятае, ворагі аднаўляюцца ці не? Гэта важнае пытанне для мяне. Ты не збіраешся на мяне нападаць, не? Ось, разлаваў аднаго. Пайшлі са мною. Альбо гэта я занадта далёка ўбегаю. Не, гэта пытаецца занадта далёка. Ён не пойдзе. Ладно, пайшлі. Просто пойдзем. Просто калі яны аднаўляюцца, гэта ж я магу тут супермагутным стаць. З такімі сваімі рухамі. Well, here we are. When you pass through the gate, you'll reach the new camp. Ось ён выходу на лагер. He will help you. Размаўляй з Ларасом. It's a precious ring. Ось гэты персонаж дай яму. To see Laras, you need a good reason to be allowed to meet him. Well, thinking about it, I think I'll stay here for some time. I've earned enough for now, and things are heating up in the old camp. If you want, come and meet me at the bar. It's the hut out on the lake. Ён нават вырашыў, што не будзе ён заставацца карацей у старым лагеры, только па сутнасці я місію тую выканаў, а ты падвесці яго. Вітаю, ахоўнікі. Я шчыра не вельмі памятаю гэты лагер. Мне падаецца, я менш за ўсё ў ім тусіў. Я прыйшоў у яго вельмі позна, і я ўжо вырашыў, што я не буду рабіць сюжэтку іх. Альбо, можа быць, я нават усе 3 канцоўкі зарабіў. Тут жа магчыма, па сутнасці, захавацца там перад, ну, там, дзе разгалінваецца гісторыя, і вы ўжо не можете вярнуцца назад, і вы можете просто ўзяць і выканаць усе місіі. Ну, апошнія місіі кожнага лагера. Нешта такое, там даволі проста ўсё вырашаецца. Это простыя чэлы. Місія 200 яго. Ну, па сутнасці, так, атрымалася, ён мне... Я адвёў яго сюды, ён мяне памацаваў, і, блин, я просто гігантскую колькасць досведу атрымаў. Чаму бы не? Sure, I'll be glad to help. Great. Go to the Rice Lord. He'll give you the water and tell you everything you need to know. А чому помилку зробив зараз? Тому що ён просто так мяне... Магчыма, гэта поўная лухта. Ён прапанаваў мне вады панасіць тым самым пратоўным поле. You take care of the rice fields, don't you? Why? You looking for work? Не зусім. Лефті подослав мене. Oh yeah? What did he say? Принести трошки води. Right. Here's a dozen bottles of water. There's about twice that amount of peasants. So make sure you share it out evenly. Угу. Добре, тримайте. Мне подманули хутчэй за ўсё з гэтым. З этой водою. У вас лидер есть? Do you have a leader? Well, you could say the Rice Lord's our leader. But most of us only work for him because they're scared of him and his thugs. Not like me. Well, I've been around a few years, and I've had enough of being knocked around by the rogues in the camp. The rice fields are just right for me. Окей. Это якраз, ну... Тут такія сабе справы. Яны вырошчваюць узяты рыс, але, па сутнасці, яны ганяюць сабе яшчэ прыгоннае права ў іх сваё. Так, як справа-то? How's it going? There's a lot of work. We need a lot of rice to feed all these people. Что тебе рассказать про место? Be careful at the camp, boy. A lot of cutthroats hang out there, just waiting to lay their hands on a newcomer like you. Шмат хто готов прирезать мяне ў гэтым лагеры. Новеньких яны не любяць. Lefty sent me. I've brought you some water. Надо бы водички.
Thanks, boy. I needed that. Так. Нате воды. Lefty sent me. I brought you some water. Thanks, man. A bit longer and I'd have started drinking mud. Можешь рассказать что-то про лагерь? Может, он мне что-нибудь Full скажет? to the brim with bastards. If it was up to me, I'd have the mercenaries throw all the rogues out of the camp. They don't do their share and only make trouble. А у тебе як справа? We're working our butts off to make sure we get Окей, something. вони додають різні фрази, різну інформацію. Whose job is it to make sure everything goes according to plan in the fields? Everyone's. The Rice Lord's supposed to be watching over the work. But if you ask me, he spends all day sitting in his bunker counting his sacks. Well, him and Homer did set all this up. Ладно. Не только бы все добро тут. What are you doing here? You looking for trouble? Не-не. Я новенький. Hey, relax. I'm a newcomer. Huh? You look okay, though. You never know. You get new guys come along thinking they're it every day. А що ти робиш у What's a Гоголя, man like you doing хлопче? with the peasants? Lee asked me that. I don't fight anymore, except to defend myself. I killed a guy once. And that was once too many. That's why they chucked me in this goddamn colony. It was justice. How did it happen? It was just an ordinary bar fight. I didn't mean to kill the guy. I just must have hit him too hard. I was a blacksmith at the time. I didn't know my own strength. Добре, він випадково забив чела, і його закинули сюди. Як ти опинився? Чому конкретно I'll геть tell лагер? you. My only option was to join those sect loonies, and I didn't want to let those gurus of theirs mess about with my brain. In the old camp, I'd have had too much trouble with the guards, but the mercenaries and rogues do have some respect. They're afraid of you? Maybe. Anyway, I found peace here, and you should try the same. Добре, у його справа не блага, у принципі. Він не ожидав, у його варіанти був болотний лагер або сюди. І болотний лагер йому не вельми подобається. Болотний лагер це там наркомани по сутності, у їх гуру свої є. Так, тримай води. Lefty sent me. I brought you some water. Thanks, man. I was just about to start drinking the mud. О, може він у нас може получить. Even if I could, what would you use your strength for? Self-defense. That takes speed, not strength. Do you think cracking skulls is better than finding peace? Ладно. To teach these bastards how to talk to me properly. And before you knew it, you'd become another of those bastards yourself. No, sir, I'm not training you for that. Добре, я не можу його переконати. На конт того, що мені, як він мені може научити Have you thought моці. of anything better? Ні? Ні. No. I thought so. Ладно, учить он нас не буде. Не переконали. Ви тут усі на один... Ви вірмі однулькові усі, чали. Давайте-ка... Божух, ну ладно, просто тримай води. I've brought you some water. Это прям займає часу. Насамрэч, калі б я просто роздавав воду, я б просто йшов і би давав їм просто натримай. Натримай. І тобі воду, і тобі воду. Мені обов'язково чекати, покуль поглядіть, як вони поп'ють її. I brought you some water. Thanks, man. A bit longer and I'd have started drinking mud. Амаль скончили. Амаль роздали води. Води я ще здалося, кольки? 7. Не чую. Lefty sent me. I've brought you some water. Там є ще чел з іменем особистим є. Thanks, boy. I needed that. Так. Як тут справа? I'm new here. I just wanted to know what goes on around here. Ask someone else, will ya?
I do nothing but work out here in the fields. I don't know nothing. Man, I'd love to tell the Rice Lord to do his own damn dirty work. Кто такие рисовый Who is the лорд? Rice Lord? Это вы что, He який was нас one of the отправил за first to водой? arrive here. He helped found the camp and start up the rice fields. These days he just hangs out at the warehouse stretching his stomach, the fat pig. А чому ти працюєш тут, коли тобі гроші не подобаються? It happened the first day I got here. Lefty, one of the thugs that works for the Rice Lord, came up to me and asked if I could lend a hand in the rice fields. Ну, ось он посмотрит Sure, I раскрывающую said. схему. I was new here and I wanted to make myself useful. The next За этого day, еще when I починается. was taking a short rest, the guy turned up again. You don't want to let all your colleagues do all their work by themselves, do you? He asked. I told him I was exhausted from the previous day's work, that I needed a rest and all that. But he never Ну, по listened. сутності схема така, новенькі такі, Grabbed me by подождаєш the collar допомогти. and dragged me back to the field. From Та він не that жадає, day що ось on, тобі, he stood короче, outside my плуг, doorstep працюй, every day until I got used to going on кайданки, my і own. тобі прийдеться працювати I didn't всю want решту any свого trouble життя. with those guys. They're real cutthroats. You'd better steer clear of them. Треба обов'язково просочити кабін доклад на папері, а не приховали воду ті віддали кому іншому. Так, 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 тут гэта, скрадуть воду. Lefty sent me. I brought you some water. Thanks, man. My mouth's like a desert. Ну, ось, і ми, карацей, трапілі ось в такую, якби, пастку. Мені так гэта, по-моему, не спадабаўся гэты лагер, я больш сюды не соваўся нават. Типу, у адным выпадку табе хаця б патрэбна неяк сябе даказаць, а тут адразу пачынаецца з прыгоннага права. You okay? What do you want? Did the Rice Lord send you? I'm already working as hard as I can. Nobody sent me. I just want to talk. Ти сам по своєму жаданню тут Are працюєш? you working in the rice fields voluntarily? Yeah, that's right. Better to be working here. Ну, тобто, of your own якщо free ти will than кого being примусили, forced а ти into it є by ти, the Rice який або Lord's сам thugs. працює не супроть. I see. Lefty sent me. I brought you some water. З гэтай вадою? Thanks, man. My Я просто mouth's туды-сюды like буду a ходить, desert. і, по-моему, нават калі я раздам усю ваду, ён такі... О, блін, нясі яшчэ вады. На, трымай Lefty ваду. sent me. I brought you some water. Thanks, man. My mouth's like a desert. Давай. Не спяшаецца гульня, прям не спяшаецца. Ёсць такі момант просто трохі непавагі да майго часу. Hi, I'm new here. It's good to see a fresh face. You must have been here a long time, huh? Damn right, boy. I was one of the first. Людзі, дождь пайшоў. Усё, ваду можна не раздаваць, яна сама з неба сыплецца. Давайте. Блин. Ты новое, что ведаешь об этом месте. So. Spend most of my time out here just picking rice. That's what let me get so old. We get some rice and the odd schnapps. That's not much, but that's enough. І чому ти тут? Taxes, boy, taxes. My shed was as empty as my stomach. Ага, ён тут из-за того, что податки не So заплатил. one day the soldiers came and brought me here, but it's no Літерально worse за than усё. here Людей than тут it is out сюди there. кидають просто абсолютно за I won't усё, что starve максимум. in here. I always paid my taxes before, all my life. But that wasn't good enough for that son of a bitch with a crown. Lefty sent me. I brought you some water. На, водички тебе. Только что собрал. Thanks, Свежая. boy. I needed that. Свежа вытисканная. Давайте-ка. Яшчэ 2 воды раздать. Are you working in the rice fields voluntarily? О, блин, это не Yeah, специально. that's right. Better to be working here of your own А, free может быть, will это than 2 воды, being это мои forced 2 into it by воды. the Rice Lord's thugs. I see. Так, подається, я раздал усю воду. Так, это мои 2 воды. Цудовно.
люди сегодня вольные, можете спокойно пить воду с дождю. Так, где там Ленни этой? Лефти. Hey, you. Well done. You're useful for something after all. I think this is exactly the right task for you. From now on, you Зараз do ти будеш it робити every це кожен день. Go on with it right now. Можеш сам From возити now on, воду. you can carry the water yourself. Oh, have you got better plans? I think I'll have to remind you who's the boss. Серйозно? Отчепися. Божик, ну. А я не заховался, так? О, блин, я 8 руды забрал у меня. Не-не-не, давайте... Что? А, захование до того, як я з водою тут походил. Hey, just arrived this way. Може потом. Maybe later. Давайте But I won't вернемся. need anybody later. I need your help right now. Не, сам Take носи. the water to the peasants yourself. That's Чудовно. no good way of treating friends. Отчепися. Тобто, по сутності, я повинен його... Ау! Ау! Ага, і що ти мені зробиш? Знаєш, сховай зброю, мене б'ють. Чел, бачиш, там з луком шалений є? Артефакт. А, у меня персонок не опранул. Може, коли персонок опрануть? Давайте-ка загрузимся ще раз. Оп. Hey, just arrived. We need somebody to take some water. This way you can. Може потом. Maybe later. But I won't need any. Take That's no. А можна з їм не змагати? Може, ось це мені і спинило, якби, з цим лагером? Блин. Есть вариант не без бойки? Ну, окромя подкрадывания со зброей, там из этих всех приколдесов. Давайте. Персонок, до речі, до холери коштує. Ну, коли що, ми зараз воду будемо знову розносити. Може бути, гэтым чином так можна не провести. Maybe. But I won't. Sure. Great. Оп. Hey, you. Get out of here. Я просто мимо проходил. Fast. You take care of. Why? Left. I'm to bring the peasants. Right there. Зараз попробуємо скіпаючи діалоги. Так, давайте. Left. Анімацію тільки скіпнути я не можу. Ось тут я нічого ніяк не допомогу. У цей лагер можна потрапити? Ось нормально, адекватно. Хто ведає? Давайте, нехай розповідає. You know. Are you work? Yeah, that's right. How's it go? There's a. Так. Is there? Do you? Ну, я нічого такого не розказують, отримується, тобто інформація просто виключно для мене. Thanks. What are you? Hey. Так, зараз. О, пропустили. Ось тобі води. Так, це надовго ми по новій зараз це все будемо робити. Треба заховатися обов'язково. Там просто нема такого варіанту, як вийти з цього ніяк нормально. No. Я могу одному і тому же усього це віддавати? There's.
Не, подається ні, там зникає фраза тоді. Чекай, де вода? Кому варіанти? А, може гэта той же самый просто. Ось. Тут, разумеете, геймплей, так? Дай, натисни кнопочку, дай погляди анімацію. Так, 12 раз. Эй, ты, почекай, ты не той чел. Чому ты спустился вниз? Вы все блытаете мне тут. Купить ходить. Стойте на месте. Lefty. Чекаем. Жудосный квест. Thanks, boy. Хотя бы 6, не 12. Lefty. І головне, гэта квесты, які не один раз робіш, а по типу, калі ты не ведаеш, як з цикла выбрацца, а я не ведаю, як з яго выбрацца, то гэта вось досвідос. Вось твой геймплей на ближайшие некалькі гадзін. Давай, вода. Lefty. Затое будзе шмат гідрацыі. Мне ведаеце што, мне патрэбна ўзяць вады і адпіваць кожны раз, калі яны адпіваюць. Альбо, калі вы жадаеце, вы можете алкагольную гульню такой пагуляць. Калі у вас вялікае жаданне ёсць. Пакуль вы зробіце гэты квест, уже ў прынцыпе коціка вам ніякая не спатрэбіцца. Hi. Man. If you don't like it, why then you eat from there. Left. Пайду возьму воды сабе налью, реально, а то гляджу, як яны п'ють і саму піць захацелася. Зараз буду. Так, упаіць усіх у смерць. Не-не-не, гэта самае. Яны-то толькі один раз можна да кожнага падысці, так? Ну не такое доўга. Дарэчы, мы амаль усю ваду раздалі. Трэба толькі абавязкова захавацца, каб не рабіць гэтага зноў. Просто мне цікава, як бы ў лагер не трапіць па-іншаму ж, правильно? Так, вось зараз захоўваемся. Эй, Лефти. 100 досвіду за гэта. Негледзячы на то, што мы літаральна нічога не рабілі. Я пабег. Бывай. Мы там кьютим? Do you intend to stop me? No, but you should know what's waiting for you. This is not like in the old camp, and not like being with the sect loonies either. And what am I expecting here? There are no guards or Templars to look after you. It's every man for himself. The only ones who stick together are us mercenaries.
Угу. Ну, то бок, па сутнасці, лагер поўнасцю без правілаў. Анархія, амаль. What about the rest of the people? All crooks. They don't give a damn about the camp. I'd rather just have the peasants guarding the front gate. What do the mercenaries do? We are the mercenaries of the water mages. Our target is to break free from here. We're working hard for it, and don't plan to take things easy like the guys from the old camp who are just having an easy time resting on the backs of the diggers. And we all follow Lee. He's a great man. He's the one who holds this damn camp together. Ну, карацей, такое тут. І што, яны, план гэтага лагера выбрацца адсюль. То бок, глобальна працуюць толькі над гэтай мэтай. Вось, і не... Ну, наёмнікі гэтыя слухаюць Лі, але вакол іх сабралося яшчэ шмат тых, хто нікуды ў іншае месца не прыбіўся. What do the mages do? They investigate the magic characteristics of the ore our scrapers collect in the mine. As far as I know, they want to blow the whole damn ore mound sky high to free us from the barrier. Sounds dangerous. They said we shouldn't worry. Вось магія вады. І гэтыя магія вады якраз такі могуць выбухам вынесці, ну, магічную руду скарыстаць і выбухам вынесці увесь гэты бар'ер, такім чынам вызваліць усіх. You have a massive ore mound here? You could say that. We could buy the king's wife for that. But we don't give a damn about trading the ore with that old fart. Яны таму не гандлююць. Яны не... То бок, калі стары лагер аддае руду каралю, каб па сутнасці у адказ як бы атрымліваць сабе тавары, то гэтыя хлопцы, яны збіраюць усю руду і пакідаюць сабе, таму што яны збіраюцца ёй выбух зрабіць. Але руды іх да халеры. А дзе яна знаходзіцца, дзе гэтая руда вашая? You want to see a real mound of ore, do you? There's a hole in the middle of the cave. They shove it all in there. But you won't get anywhere near it, I can tell you. The mages and our people guard the ore day and night. I was just curious. How are things going at the moment? Ён, па сутнасці, нават не ахоўнік, ён проста папереджвае людзей, які сюды праходзяць, новенькіх. Watch your back. Праблема ў тым, што я не той, каб маю шмат там рэштунку нейкага, мяне могуць лёгка забіць. Узарваць вежу Арасакі прыкладна так. Ну, была пабудавана гэтая бар'ер, гэта быў пабудаваны, пад якім мы зараз знаходзімся. Ён зараз, дарэчы, зараз нешта не паказваецца. Вось, ён час часу з'яўляецца ў небёсах. Але вось у іх ёсць план, і яны яго прытрымліваюцца. Па-мойму, я не памятаю, рабіў я іх квест, не рабіў. Так. Наёмнікі. Цікава проста, што ў іх тут ёсць. Я гэты лагер не памятаю. Мне падаецца, я рабіў балотны лагер, і сюды я забегаў для нейкага квеста. Але што за квесты, чым сэнс, не памятаю, ні халеры. Таму што лагер выглядае літаральна незнаёмым для мяне. Я дакладна тут не шмат часу бавіў. Зноў наёмнікі. Нешта я ў гарады прыходжу, калі ночы наступае. То бок днём я падарожнічаю, уначы я сяджу ў горадзе. Што, ў прынцыпе, было бы лагічна, але я ж не бачу зараз зноў сонца зайдзе, будзе цёмна. Гамер, не ждеш поразмовлять? Are you looking for something? I'm looking for leaks in the dam. I reckon there's a lurker gnawing at the foundations. The beast grinds its teeth and claws against the stones and wooden beams underwater. If it carries on, the whole dam will soon be undermined. Вся гэтая дамба можа абваліцца, таму што нейкая жывёлка, скрапер там, альбо штосьці ён там назваў, яна ўнізе там дзесьці грызе сабе. Is there anything I can do to help? Sure, stop that beast from gnawing at my dam. Where can I find the beast? I'd hunt round on the other side of the lake. Nobody ever goes there. That's probably where its den is. Моцна гэта пачвара ці не цікава? Таму што можна паспрабаваць, чаму бы не?
Did you build the dam? Yes, I built the dam back when we founded the new camp. Of course everyone helped, but I was the master builder. Добре. Він сказав з іншого боку того самого озера. Давайте сходимо туди одразу. Поглядим, що там за почвара така. Може бути одразу і проблему вирішимо. Хоча, звичайно, мене заб'ють. Я не вельми думаю, що я тут нейкий моцний прям рицар усё вирішать, але зазирнуть варто було б. Тут цікаво живуть. Мушка почалася, бо це був мені бойка. Цікаво, ладно. Есть тут одна вежа, ей ну Ладара выказывае занепакоенасць гэтым планам. Я ледзь памятаю. Ой, мне падаецца, гэтая пачвара мне дакладна прыб'е. А ты будзеш? А, зразумеў. Нешта мне падаецца не мой вораг гэта, як вы бачыце, за 2 удары і мінус я. Пакуль не ідзем туды. Пра вежу не памятаю. Памятаю нешта... Тут столькі ўсяго нейкіх мелкіх дэталяў. Яно неяк усё смутна, ведаеце? Канкрэтныя ўспаміны адсутнічаюць. Ну і сюды, у будынак. А, гэта бар. I'm a scraper, and I'm thirsty. Не поверыць мне. You won't get in here like that, boy. Хотя бы меч себе нормально забыть. Нам бы... То бок меч, по сутнасці, можем самі себе выкаваць. Калі бы мы зарабілі нейкім чынам сабе 80 руды, то мы маглі бы апрацаваць сабе і выкаваць сабе свой уласны меч. Вось гэтае месца я памятаю. Вось там знаходзяцца якраз такі магі вады, і там яны у гэтай самай, каля гэтай гары руды і сядзяць. Але я сюды літаральна прыходзіў для квеста аднаго, і ўсё. І, па-моему, я нават нічога больш не рабіў. Тут трэніруюцца, бо ўсё. Наёмнікі. Корт, вітанкі. Хто такі? Можна навчыць нас зброі. А ён дазволіць? 30 руды, ні халеры сабе. У нас просто валоданне абсолютно адсутнічае, у чым бы ні было. У нас ёсць скилл-поінтаў 20 штук, то бок мы тэоретычна можам заплаціць яму 30 руды, ён нас можа навучыць другому ўзроўню аднаручнай зброі, што, у прынцыпе, кайфова. Ладно, давайте пакуль не. Просто 30 руды адкуль я возьму. Чмурэліўся. Я магу прадаць гэты персонак, канешне, але гэта персонак Мордрага, з якім мяне як бы і даслалі. 30 руды, у мяне ёсць 17 вось гэтай. У мяне ёсць вось гэтыя крылышкі, які, калі прадаць, я так разумею, даволі шмат даюць, толькі мне такое адчуванне, што гэтыя крылы важная штука. Для нейкага квеста. Мне такое дзіўнае адчуванне. Что у вас тут адбываецца? Людзі добрыя. Я ўпэўнены, я сюды прыйшоў толькі вельмі позна ў гульне і больше ніколі не наведаваўся. How are things? Get lost. Цудоўна. Вось і паразмаўлялі. В прынцыпе, справядліва, то хаджу, тут пытанне задаю. Hey, a new face. Who are you? I am Gorn, mercenary of the magicians. Наёмнікі, так. Што бы мне зрабіць, каб далучыцца да вашых лагераў? Мне вось цікава іх ветка.
It doesn't matter what weapon you use, but you have to be good. Besides, you should be very experienced with the life here and everything. If you don't want to go to the other camps, you should try to join the rogues before you start as a mercenary. Угу. Як мне стать этими роугами? Can I stay somewhere here without having to kick somebody out of his hut? I don't think so. But if that's really what you want to do, go and see Shrike. He's taken the hut right at the front, at the entrance to the cave. It was empty, but it really belonged to us. Us? Well, us mercenaries. Mercenaries and rogues live separately here. And none of Laris's gang should be here, on this side of the big hall. It doesn't make much difference, really. But he didn't ask. And you can't let those rogues get away with everything, because then they get real cocky. Короче, у їх тут у лагері увогуле така нейкі гармідер па арганізацыі. Ёсць магі вады, якія займаюцца даследаваннямі, ім дапамагаюць наёмнікі. Тут ёсць скраперы, якія збіраюць руду. І ёсць яшчэ роуг, ну, па сутнасці сваёй проста злодзеі, якія збіраюць, ну, як крадуць, думаючы з назвы. Але па сутнасці яны як бы ўсе тры розныя арганізацыі ў адной. І это і ёсць новы лагер. І ён кажа нам, што каб стаць наёмнікаў для магаў, патрэбна быць крутым ваяром. Хаця бы трошкі, ну, валодаць... Трэба быць добрым ваяром, вось і ўсё. Давайте паспім. Шрайк, не ждаш паразмаўляць? Не. Могу паспаць тут. Што, можна паспаць? Што б гэта не значыла. Мой кубачак ён жадаў паліраваць. Мне мой кубачак таксама патрэбна. Я не ведаю, чакую на гэтую фразу. Я б не супраць быў бы папаліраваць твой кубачак. Я такі ж... магу ў сэнсе твой твар, так. Лучше мне з'ездзіць. Угу. А вось гэта з балотнага лагера. Дарэчы, што цікава, ён кажа, яго фраза такая, я гуляў з расійскім перакладам, а зараз я гуляю першыню з ангельскім, і фраза яны называюць яе не балотным лагерам, а сектавым лагерам. Яны прям называюць сябе сектай. Яны не прыкідваюцца, яны секта. What are you doing here? Originally, I was sent here to convince people to join our brotherhood, but these barbarians are not interested in spiritual enlightenment. Therefore, I'm restricted to selling swamp weed. And that is a popular occupation here. Too popular. I can hardly deliver as much as they want to have. Так, ён тут траву прадае, па сутнасці, сваю, але спачатку ён сюды прыбыў для таго, каб пераканаць людзей тут прыяднацца да балотнага лагера. Там яны яшчэ чалавек сюды не даслалі, калі ты не можаш усё перавесці. He just spends all day in the bar on the lake and trades his weed for rice schnapps. He's addicted to the spirit. I fear I cannot expect any help from him. Я могу продавать тебе, дапамагаць тебе травку продавать. I can help you sell your weed to the people. I can only entrust such a large amount of weed to members of the Brotherhood. But you could help me give out gifts. Not everybody has tasted my goods yet. As soon as they've tried the weed, they'll want more, which means I can sell more. I thought you could hardly manage to do your tasks now. Bala Sidra will be taken care of soon. I've already sent a message to Korakalam. Ну окей, короче, можна мерчендайз яго трошки прапанаваць. Мы будем прадаўцом Oriflame, будем эту травку усім пхаць. Які знаёмы, як быццам у галоўнага героя ў трэцяй частцы. Не ведаю. Магчыма, я не гуляў трэцюю частку, я дакладна не гуляў. Не, хлусня. Я, по-моему, гуляў у другую частку, я яе не прайшоў, яна мне не вельмі спадабалася. Я спрабаваў пачынаць у трэцюю. По-моему, трэцяя гэта была нават моя першая готика, але яна мне неяк не спадабалася настолькі, што я забіў вельмі хутка, і потым значна пазней паспрабаваў прайсці першую, мне першая спадабалася. What's in it for me if I hand out the weed for you? I can reward you in many different ways. You can get magic spell scrolls from me, bearing the powerful magic of the sleeper. Or I can help you join our community if that's what you want. I have very good contacts to Korakalam and Baal Tyon. Both are very close to E. Baryon, our master.
I can pay you with plain ore as well if you prefer. 100 nuggets should be enough for your Ні efforts. халера собі. І він пропонує за роздачу травмки заплатити 100 руди. І гэта па сутнасці нам новий меч. Давай. Okay, give me the weed. 10 травмки. You're sure to find someone who'll take it. Talk to people. But only give one Ну, короче, star гэта як раздача вады, толькі прыносіць грошы ў адрозненне ад If you папярэдняга. let somebody take the weed from you or if you smoke it yourself, our deal ceases to exist. Sure. Добра. Нельга згубіць травмку. Травмку... Ты не ждаешь? Ба-ба-ба-ба-бам. Что мне потрібно, каб долучити до лагеря? You can join our gang, but first you have to prove you're against Gomez. How do I do that? If I were you, I'd get something important from the old camp, or the old mine, and take it to Lairs. Добре, у його є пропономи. Так, може травки? Do you want some swamp weed? I'll give you 10 ore for it. Here. О, 10 руди. Anytime you need to get rid of some more, just stop by. Опа, 10 руди. Травки не ждаєш? Ну, пішов бізнес. 10 руди просто так за травку. А я такий, як накопити? Ведаете что, я памятаю, что у меня были проблемы с грошима. Ну, ты прям... Я с травкой не звязываюся да гэтуль, вогуле. Не глядячы на то, что для болотного лагера рабіў квесты, я вось гэтай распаўсюджаннем наркоты не займаўся. Hey, you. Who? Me? Exactly. Come over here. Ты? Не. Видите, что? Досидос. Такі, пш, підходь сюди. А я такий, ні, досидос. Заховався. І зараз ми можемо підійти. I have some swamp weed here. Do you want Травку some? не ждаєш? Sure. Here's 10 ore. Come by again when you get some more, will ya? Ми зараз обогатеємо просто жесть. What do you want? You've just arrived, haven't you? I noticed it straight away. There are Зараз на a мене lot нападуть, of так? things you need to know. I can teach you a few things. Besides, you have to watch who you talk to. Butch, for example. That's the guy over there, next to the campfire. Be aware of him. Буч, лепі до його не підходить. What's the matter with Butch? He has the mean habit of beating up the new ones. So you better avoid meeting him. Короче, з Бучем не розмовляємо. Що ти мені можеш What can you научити? teach me? Це дренна ідея, мені подається, але ладно. What do you want to know? Блин, ти підозрюваний, як це саме, я не ведаю, що. Отчинять замки, здольність 10 пунктів. Ні, давайте гэта нам бойка ў першую чергу патрэбна. Так, Буч, хутчэй за ўсё, вось там, наколькі я бачу, так? Але травку нам патрэбна раздаць. О, гэта вось гэта Буч. Не ожидаешь? You look like you could do with some swamp weed. Продавать травку, ладно, але зв'язываться з нейкімі таемнымі шпунамі, не-не-не-не. Не, дык вось, гэта самае, у мяне наадварот... ну ты пра вось гэтага шаптуна, так? Do you want some swamp weed? I'll give you 10 ore for it. Here. Anytime you need to get rid of some more, just stop by. О, чоловік в котле. А, ні, він стоїть над котлом. I have some swamp weed here. Do you want some? Sure. Here's 10 ore. Come by again when you get some more, will ya? Так. У нас... Що у нас з нашим балансом? Мені здається, ми заробили вже прям нормально. 77 руди. Ми амаль собі на меч у старим лагері заробили. You look like you could do with some swamp weed. Here goes some. I'll have a stalk for 10 ore. Come back anytime, brother. Окей. Ось зараз у мене якраз таки хапає на той, каб заробити меч. Я можу теоретично заробити меч і продати його одразу, каб заробити яшчэ і так далей. You look like you could do with some swamp. А потім на зароблені гроші покинути собі один меч у вугілля. Come back anytime, brother.
Вовк. Вітаю. Who are you? Вовк, I'm ти як? Wolf. I make armor. Я вовк, я роблю броню. Добре. Мені броню поліпі. Looking for better armor. А то I мені can't нічого sell нема. you anything. Lairs would kill me if I sold Ага, armor to нельзя strangers. продавати йому броню або кому. Do you Що trade того me гуляє? anything else? I buy furs and skins from the hunters. If you get something like that, I'll buy it. Скури він набиває. Але скури, який мені сенс? Я ж не можу покуль навіть здимати этой скури. Так. Что-нибудь есть у тебя корыстное? Лук, книга. Может быть, ему нечто продать? Вот это... Блин, не продается ник дренно. Чего 8. Я навіть не упевнений. Не, давайте нахрен. Як мені скури отримати? On the way to the new camp, you'll come across Aiden. He can teach you О, how to ось skin этот animals. Ейден якраз таки, ми там Radford and бачили Drax чела are такого. hanging around in the north of the old camp. It's on the way to the trading Ми бачили square. чела, який якраз таки може навчити нас скури здимати, але я пропустив його і не навчив цього нікому. Так, давайте заховаємося знову ж. Може варто тоді збігати до його, тому що це корисна здольність. Не ждаєш I травки? have some swamp weed. Мені всього 2 You want any? залишилося. Why not? I'll give you 10 ore for it. Go and ask some of the other guys. They're bound to want some too. Наркоманы вы тут усім. Блейд. Ти полюєш на вампірів? You Пранку? okay? All's quiet for now. For now? If the rogues keep on attacking Gomez's convoys, it won't be long before him and his army come knocking down the gates. And that's not gonna be much fun. Окей. Які-небудь Is проблеми there у any лагері? trouble in this camp? Man, there's always trouble. The rogues do as they please, and we У їх хоч гэты mercenaries have to shield the неподконтрольні ім mages and чели, яны defend the працягваюць camp. нападаць. На просто на ўсё падряд. І гэта стварае праблемы для лагера. Do you want some swamp weed? Ждаеш травки Sure, I трохи? do. Here's 10 ore. If Ну, you неблаго get your так. hands on any more, you know. Так, гэта была апошняя, мне падаецца, так? Прям апошняя. Я не памятаю, дзе яна там ляжала, але падаецца ўсё, я не бачу яе. Давайте вернемся до чела і скажем яму, што мы ўсё раздалі. Так. Где там гандляр гэта? Keep it to yourself. People don't need to know it. Так, я ўсё I аддаў. shared out the weed. The 200 first new досвіда ви customers провели have на already гэта. been to see me. You've done a good job. What will you have as a reward? Так, заклёны. Аб'яднацца з братэрством, то бок якраз такі з балотным лагерам, але я жадаю паспрабаваць новы лагер. Калі ўжо так. Ну, блин, тут як бы паспрабаваць мы тут таркадзінкі толькі нагулялі. Але, па-мойму, я новы лагер не рабіў. Калі я рабіў канцоўку, то мне падаецца, рабіў канцоўку старога лагера і... Альбо я не памятаю шчыра. Я не памятаю, што рабіў. Давайте возьмем руду. Я жадаю паспрабаваць новы лагер. Я там не праходзіў іх ланцужок. Show me Тавары. your goods. As you wish. Ну вось яго яшчэ ёсць гэты самы. Траўка яшчэ большая, якую можна перапрадаваць, калі я жадаю. Але я бы замест гэтага... Альтэрнатыва у нас ёсць. Так, у нас колькі руды? Дзе яна там уся? Ось, 217 руды. З гэтым мы можам набыць две загатоўкі для мячэй і зрабіць сабе меч, і рабіць мячы і прадаваць мячы. Мы можам. Толькі пытанне, наколькі гэта будзе эфектыўна, у сэнсе, што тыпу зараблю я сабе ў плюс ці не. З нюансах же гэта патрэбна ж вярнуцца ў лагеры, у старыя, каб там кавальствам заняцца, таму што тут жа каваля няма, наколькі я разумею. Таму мы зараз адпраўляемся ў шлях назад.
Я йду до каваля. Скоро сцемру гэтую. Вучуся па дарозе ў чэла здымаць скуры, таму што гэта дадатковыя грошы. Лепей гэта ведаць. Так. Бывайте, хлопцы, не буду я на вас працаваць. Разнес воды один раз, и далее буду вас игнорировать просто. У нас, до речі, ну так-то вже другий узровень, і не то, як супер далеко ми від третього. Це все виключно за подорожжя в гэты лагер. Мені падаецца, мне было складаней, коли я упершыню проходил. Мне было значна складаней, тому що я притримувався своїх певних там, типу, не зв'язувався з травою тут, абсолютно. Не подманував там нічого, не скіпав. Коли, ну, короче, складана мне было прям. Я памятаю, что складана. Узроўні, я, по-моему, з гэтым чалом не пагаджаўся, я сядзеў каля лагера і літаральна шукаў сабе ворагаў, якіх я магу перамагчы. І самастойна мацаваўся ўсё як, типу, магчыма задумвалася ў гульні, але я не думаю, што прям усё так задумвалася, як я рабіў. Адзінае што, я памятаю, што адтуль я прыйшоў, я ж не прапусціў гэтага паляўнічага. Давайте захаваемся. А то я ж зараз могу раптоўна знайсці сабе ворага, які мне просто улыч дасць. Тут ёсць прям не вельмі небяспечныя пачвары для мяне. Так. І калі мяне памяць не падманывае, то... Ну, я зараз неправільна іду, але гэта наўмысна. Мапа была бы цудоўная, я скажу вам. Так, это докладно уже зовсім не туди. Тут яшчэ і цёмна. Зараз заблук. Чекайте-ка. Нешта. Не, падалося. Ось туди униз, наколькі пам'ятаю. Нас то чалавек правёў сюди, а я... Што, я пам'ятаю, можна подумать. Так. Во, вось тут этот чел павінен быць, які гандлюе. Можа быць, ён мяне навучыць, як паляваць. Нормально. Ну, не як паляваць, а вось дакладна мяне... Оп, руда. А што ў тебе тут ляжыць? Молоточак. Руда. Ладно, нехай молоточак будзе. Эйден. Як справа? I make a living out of selling skins and teeth. Does it pay? If you know how to cut up the beast the right way, yeah. Научи-ка меня. I want to learn how to cut up animals. What do you want to know? Один skilled point, 100 руды что? Так, давайте-ка скуры. О, 100 руды, 50 руды. Уф, гэта будзе дорага. Не, давайте пакуль прытрымаем грошы. Нам трэба іх падзарабіць яшчэ. Ён можа нас навучыць, гэта цудоўна, але здольнасць патрэбна, а здольнасць каштуе. З пазітыўнага тое, што гэта каштуе па аднаму скіл-поінту. То бок гэта з таго, што гэта дадатковыя здольнасці, я магу такіх за... То бок адзін узровень валодання мячамі гэта 10 каштуе скіл-поінтаў, так? А гэта адзін, я ў выніку магу такіх 10 штук набрацца розных ведаў. Там той чел. А чаму ён вучыць? Давайте паглядзім, чаму ён вучыць конкретно. Навучы-ка мяне. Вось ён па 10. То бок падкрадвацца 10 пунктаў. Адзін узровень лука 10 пунктаў гэтых досведа. Бывай. І я прыйшоў вось адсюль. Зараз у цемры я знайду шлях назад. Што гэта такое? Раслінкі. Чаму яно быццам бы свеціцца? Дзіўна. Так, не там, вось адтуль я хутчэй ўсё прыйшоў.
Бо цікаво будзе, калі тут насамрэч ёсць больш кароткі шлях. А ён мяне правёў самым галера ведае якім. А, вось і горад, дарэчы. Давайте выйдзем з гэтага боку, якраз. Ён нас неяк вакол горада вёў. Да брамы. Цікава, простую браму таксама грошыкі патрэбна плаціць, альбо можна праскочыць. Ту-ту-ру-ту-ту. Хацелася б яшчэ пазмагацца, але зноў жа мне бы зброю. Я нават не броню жадаю, хаця бы зброю. Ой. Оу-оу-оу-оу. Вы бачылі? Мне... Я скакаў, просто таму, што мне няма чаго рабіць, пакуль я тут хаджу. І я уляцеў у небеса просто ў стратасферу. Добра, што ад падзення не помер. Грибочки. А это вороги? Это пытаются вороги. Давай, забивай меня. О, добро, забили. Налетел. Возле гэтага файны меч і было бы добра мець. Яшчэ адзін доказ гэтага. Так, не-не-не, чапіся. Заб'ем. Мне падаецца, бясплатна яны мяне не прапусцяць. Нешта мне падказвае. Hey, you! I don't think I... No wonder. I've only just... Then watch out. The outside world is... А, просто пропускай. Не, нормально ўсё. Нічога не патрэбна рабіць больш. What do you want? I want to offer you help. You're new here and the new ones always get into trouble. You could save yourself a lot by making a small donation. Just 10 ore, man. It ain't much to ask. Ага, платить за рынкет. And what do I get out of it? While you're in my district, I'll protect you. If you get into any trouble with the guys from the new camp, or if one of the sect loonies gets on your nerves, you can count on me. If you help one of the diggers, we'll help whichever one of you has paid. It's as simple as that. And what if both have paid? Then we sit back and watch the show, but that don't happen too often. Что, когда я не заплачу? What if I don't... Hey man, don't stress yourself. You're a newcomer. Take a look around. Collect... You can do it anytime. Я не збираюсь тебе платить. I'll see you later. Just you take care of it. Калі я буду планаваць нешта гэткае, то тады я, можа быць, падумаю заплаціць за абарону гэтую. Але пакуль не. Дзе там мой каваль? Я жадаю пакаваць трошки. Я каваль, і я буду каваць. Мне, по-моему, нічога для гэтага не патрэбна, просто набыць у яго загатоўку і правільна яе працаваць. Тум-брум. Толькі для гэтага, з таго, што мне каваль патрэбны працоўны, то мне патрэбна будзе зараз пайсці паспаць. Таму што усе спяць. Цёмна. Інжыкле вельмі змяніўся за лета. Ну, дарэчы, наконт пакаваць я бы... Ну, скажем так, готика кайфовая, ну, яна прям крутая гульня, гэта без сумневу. Для свайго часу, я лічу першая готика прям кайфовая для свайго часу. Боже, ну ты зноў. Боже, я забыўся, чаму я не хацеў сюды вяртацца. Зараз я памятаю. А где ты живешь-то? Ты сказал, что можно до тебя завести, так? Я спробую выбраться. Не нападайте на меня. А, гэта вось повар. Ну ладно. Ну, бач, мужик, я шукаў, дзе гэты придурок жыве, хотя б якая карысць ад яго была бы.
Ось. Готика кайфовая, у ёй шмат чаго. Яна як бы такая прям, ну, даволі божухна. Отчепися от меня. Get lost. You wanna be a... Could you please? Sure. Нет, ты не можешь. Ты не одуришь. У тебя занадто складная задача быть тихим. Так, оп, поклали, посмажили. Оп. Бачите, як хутка смажиться все, а? Просто, видите, такое додатковое дзеянне. Прыйдзем на пасмажы, што ёсць анімацыя. Але ў той жа момант у мяне, блин, шмат кавалкаў мяса, так? І у мяне геймплейна гэта ні халеры не дадае. Таму што вы заўсёды жадаеце пасмажыць усе мяса, якое у вас ёсць. У вас няма такога, што вы не жадаеце штосьці пасмажыць. Так, есть у меня яшчэ мясо не посмаженное? О, яшчэ хапаю. Мы тут до раніцы будем. Яшчэ 16 кавалкаў. Вось, і наконт, ну, гульня як бы не эканоміць час, але я разумею, з чаго яны рабілі. Для антуражу. Я памятаю, як я просто сядзеў і смажыў ежу. Ну, такі ўзяў гарбаткі сабе, і персонаж смажыць, і я такі, ну, пачакаем. Не таму, што мне гэта патрэбна прям зрабіць, я нейкае дзеянне выконваю. Это я, можа быць, зараз з пункту гледжання гульца сучаснага, як бы, гляджу. І таму, што не жадаю чакаць. А тады чаму бы не? Куды ты спрачаешся, правильно? Антураж. Вось смажыш. Кайфы. Фантазія крутая. Зараз я, па сутнасці, просто скіпаю анімацыю кожны раз, калі ён кладзе мяса, каб мне залічыла гэта. О, вось, засмажу. Ну, ты не будешь разворачиваться? Я зараз мышку я вельми моцно мышку зараз я уже... Ось, отпустила. Камера просто захрасла здесь. Давайте, до раницы спать. Ось. Зараз, калі хочацца нешта гэткага вось такога павольнага з нейкімі падрабязнасцямі, дзе вам можа накастыляць хто заўгодна, гэта па сутнасці Kingdom Come Deliverance. Таму што, ну, я як мінімум першая частка, я ў другую не гуляў, але прыкладна то вы атрымаеце якраз таки тое, што тое ж самае адчуванне, тое, што вам могуць наваляць зараз. Вы сустрэлі ваўка, вам можа быць кабзда. Вы рыцар, які вы нахрен рыцар? Вам у гульне вы сустракаецеся з небяспечнасцю высокай занадта раней, чым вы можете з ёй разбірацца ўвогуле. Не гульня не складаная, просто вы павінны абіраць сабе ворага, які падыдзе вам. То бок прыкладна тое ж самае. No, what do you think? Well, it depends. Each camp has its advantages, I guess. Until you've made your decision, you can stay here. A hut just became available. Хто для чаго гуляе, а мы, каб смажыць. Мы заўсёды жадаем смажыць. Нічога больш не патрэбна ў гульні, толькі каб смажыць можна было. Не, ну, як бы фантазія гэтага, вось, тыпу, стаць на лагер, там, пасмажыць ежу, якую ты здабыў у гульні. Гэта ж у гэтым ёсць свой кайф. Давайте спытаем, ён ведае пра лагеры і можа распавесці. Стары лагер, у чым плюсы старого лагера? If you pay protection money to the guards, you can have a laid-back life here. They always interfere if one of the paying diggers is attacked. Besides, you can only get the goods from the outside world cheap here. These things are unaffordable in the other camps. Тут можна плаціць за сваю абарону і рабіць што заўгодна, па сутнасці. І тут можна здабыць рэчы, якія можна набыць толькі звонку. What goods are considered precious here? Everything from the outside world. Bread, cheese, and bacon, and above all, beer and wine. Not the cheap rice schnapps from the new camp, but really good stuff. You always get a good price for weapons, and armor is really expensive. The guards took the old armor off the prison guards after they killed them. You can always recognize them by their armor. They only sell it to other guards. You could never get hold of one as an outsider.
Угу. То вось гэта броня, якую яны з папярэдніх ахоўнікаў забралі, гэта па сутнасці броня. Старая броня. Угу. And what if two people fight each other who both pay protection money? Then the guards just watch until one of them kills the other. Then they do him in. I think I've heard enough about the old camp. I like it here. Добра. Плюси нового лагера. Давайте. Нехай розповідає нам. If you're cool about getting your throat cut for a slice of bread, you should go there. No, it's not that bad, but it's different from here. Here, Gomez takes care that things are sort of peaceful. In the new camp, there is no law. The only ones powerful enough to have a say there are the water mages, but they're too busy studying the barrier all day. Окей, ну, про новий лагер, по сутності, то, що я вже описував, нічого тут нового ми не довідалися до його. Так, чому б мені не взяти і не пойти долучитися до секти? Why should I join the sect? Well, you better ask somebody from the sect вибачаюся, camp. зачепився. There are always a couple of novices in the camp, and I'm sure they can tell you a lot about the sect. I've never been there myself, but according to everything that's said, they must be really generous. None of the three camps seems to be as much in need of new people as the sect camp. Секта шукає нових людей у великій кількості. Вони там ритуали проводять, я не пам'ятаю щиро. Які домики я можу собі забрати? The hut over there with the little canopy is empty. Добре, ладно. Аховник? Все фігня. Заховатися. Заховуватися тут потрібно часто, тому що гульня може викинути сюрприз, і мене хто-небудь заб'є. Так, коваль. Ось. Давайте поспробуємо. Зараз спробуємо виковати собі меч. Ми набудемо його клинок. Так. Ось. Сталь просто, як єсть. А, яна за 40 продається, я може неправильно зрозумів. Так. Набуваємо за 40. Можна? Ні, будь ласка. Можна ніяк назад, наоборот? Так, до 40 мені, коли ласка, добей. Вельми зручна система. Так. Тик. Керування самая слабая частка гульні, щиро вам скажу. Яно у бойці нормальне яшчэ, але вось інтэрфейсы не. Типу інтэрфейс до свідос. Так. Набываем одну. Да ну і тую секту. Гэта ж давядзецца сваю касічку састрыгаць. Ды халера яго ведае. Там секта розная ж бывае, так? Так. План такі, карацей, распаліць гэты сам метал, правильно? Выкаваць яго, опусціць у ваду, і потым мы яго на мечик, на гэта самае кладзем. Вось. Разогреть. Я только не упомню, я могу прерывать анимацию, либо мне потребно прям дочекаться. Я не бачу, каб ён пачырванеў. Альбо гэта як з ежай, типу, ты тыркнуў і адразу гатова. Было бы кайфово, калі б я бачыў, як ён нагрываецца. Ну, типу, ён хоп і змяніўся хаця б на чырвоненькі. Ну ладно, будем улічваць, што гэта спрацавала, так? Ёсць у мяне, так? Вось, разагрэты. Цудоўна. Напрацаваць. Ну, по сутнасці, я думаю, што анімацыі ўсе гэтыя можна... Так, іх можна было бы і прерываць. Не жадаеш вызваліць, калі ласка? Мне тут гарачы меч патрэбна пакласці сюды. Тут целая чарга, блин, на працу. Давайте поразмаўляем з ім. Ось так.
І займем його. Оп, блін. Ти можеш, коли ласка? Оп. Зараз. Да, ё-моё. Почекаем. Мы же никуда не спешаемся, правильно? Во. Вызволил. Есть. Чел? Не ожидаешь вызволить, а? Я ожидаю до вас долучиться. Не ожидаю до вас долучиться. Добро, до копальщиков. Я ожидаю до вас долучиться. Что для этого потребно? I can't understand why you'd want to volunteer to work in the mines. Guys like you are more likely to be living in the castle soon. Я не розумію, навіщо тобі увогуле доєднатися до нас. Мені питається, хлопці, як ти, будуть хутко в замку працювати. А ти можеш... Ось, дякую, Ріки. Отпнули його літерально і зламали собі анімацію трохи. Поточили меч. Ну і все, і чудовно, у мене є... Я думав, що я собі прям меч зроблю, але, подається, отрымливається, я собі зробив що? А, простенький меч. І такий продається за 100. Тобто, по сутності, коли я перепрацюю усі мечі, ну, усі його заготовки повністю, то я зроблю собі ніхелери так грошей. Один я собі заберу, я прямо зараз. Мені потрібно 20 сили, щоб таким користатися. Окей. Як же сказали, як коваля на кузню. Ну, звичайно, працює з парами. Ось. І то є, це один тримає, другий б'є. Ну, ось таке, там такий концепт. Блін, ну 20 сили, мені 20 сили потрібно, як мені. Гроші я вже можу собі заробити, так? Мені потрібен чоловік, який мені навчить... Хто-небудь вас відає, хто може навчити? Чоловік, який моц мені промацує. Так. А хто гэтаму може вчити? Там був чел у новому лагері, але ён питає філософське питання, типу, а що ти будеш робити з цією силою, Люк? Ні, Торус Дієго гэта мені не тікають. I want to know what this camp has to offer. Then you better ask the diggers. They don't have anything to do all day anyway. Блін. Ви не допомагаєте. Мені потрібен наставник некий. У мене є меч. Я, в принципі, можу і зараз заробити все, але... давайте... Що у мене по грошах? Питання... я подумав, що я за 100 там продам, але ж я не за 100 хоча все продам, правильно? Я ж продам за неяку лухту вогуля. Що це все, коли я прям ковалю буду продавати, я ледь зароблю вогуля. Або мені треба знайти ніякого ще чела, який буде, ну, в інший лагер максимум є. I'd like to buy some blacksmith equipment. До речі, ніколи не бачив у гуні пари коваля. До речі, маєш рацію. Це учить як ситуація. Так. Ось це меч. Скільки ти обійдешся? Коли я його поколдую, він за 50 його продає. Тобто, по сутності, я заробляю тільки 10 на этом самому. Ну так, тобто заробок тільки у 10, коли я буду продавати прямо тут. Тому гэта не вельмі карысна. Трэба шукаць месца, дзе я прям могу заробіць на гэтым. Але так я сабе толькі што зрабіў. Оп. А гэта навошта? Я магу прыкалаціць штуку да дому. Ствараць гэта выгляд, што я працую тут. How can I join this camp? I'm just a digger. I don't have no say in the matter. You should... Блін. Наставника бы мне. Наконт разом ковалі, я узгадав, Kingdom Come Deliverance. Інших у самому початку якраз таки з своїм татом вони працюють разом у пари.
Як звычайная анімацыя, можа быць не, але вось такі момант сюжэтны там было. Мне падаецца, я сабраў нават дастаткова. А, мне жукоў не хапае. Я амаль забыў для яго неабходнае, для яго рэчы. Слухайце, гляджу на час. Час вельмі хутка праляцеў. Готика файная гульня, але мне патрэбна будзе скончваць, таму што трэба ісці працаваць. Давайте падсумаванне. Готика ўсё яшчэ застаецца, ну, такой саліднай гульнёй нават зараз. Калі яна яшчэ грае, ну, без праблем тэхнічна запускаецца, ўсё працуе, то ў яе, ну, ўсё ў яе добра, акрамя адной рэчы, можна сказаць. Вось. І гэта рэч далёка не кіраванне. Кіраванне па сутнасці нармальнае падчас бойкі і падарожжа, але вось інтэрфейс не месцамі просто падзабівае. Ну, ладно, бойка месцамі таксама крываватая, але я ўжо казаў, у гэтага ёсць трошкі эфект хоррора. У хоррор-гульнях часта кіраванне не вельмі зручнае. Вось, таму што калі вам будзе вельмі зручна і у вас будзе адгуквацца вельмі хутка персанаж, то вы атрымаеце адчуванне, што у вас усё лёгка атрымліваецца. Ну, вас вораг не пужае тады. Калі вы стрэсуеце ад кіравання і калі вам незручна, то ворагі прадстаўляюць большую пагрозу. І эмацыйную таксама. Вось, і тады можна адчуць, што ты не там нейкі ваяр чмурэнны. Усё цябе можна забіць, і табе патрэбна навучыцца мясцовай бойцы. Вось, конечно, ёсць лепшыя прыклады зараз, даўно хапае больш крутых прыкладаў. Kingdom Come Deliverance я бы ўзяў увогуле гэтую прагрэсію як адну самую лепшых. Ну, яна паказвае гэтае неўменне робіць хоць штосьці з мячом да рэальна ваяра крутога, такога неблагога, але ты ўсё роўна ніколі не з'яўляешся там супергероем нейкім. Вось, але я параўноўваю гульні, паміж якімі там больш за 15 год, можа быць, нават. Я не памятаю, калі Готика выйшла і калі Kingdom Come. Вось. Але для свайго часу, мне падаецца, першая Готика прям файна зробленая. Не ўпэўнены, не памятаю амаль другой і трэцяй. Мне складана іх параўноўваць, таму што я проста ледзь памятаю, і я ледзь гуляў у іх. Вось. Ідэя Kingdom Come Deliverance расце з Готики. Гэта адчуваецца. Сёння я вырашыў не працаваць, сёння я скончыў на сёння, так што зараз ужо буду перадаваць вас далей. Вам я жадаю добрага дня. Заўтра у нас The Medium. Зараз, як кажучы пра хорары і незручнае кіраванне, The Medium якраз такі працуе у мяжы Silent Hill. Вось, яна прям размаўляе на мове Silent Hill і вельмі блізка да яго у гэтым сэнсе, так што будзем гуляць у яе, будзем глядзець жахі, будзем гуляць у хорары. Усё ж такі падыходзячы месяц для гэтага, да Хэллоуіна у нас божух на рэпачаў. Чел, отчепись от меня. Так, я вас буду передавать далей. Гляджу, кто у нас есть. А есть у нас одразу два чалавекі. У нас есть The Lady's Cake і усе на месцы. Я вас дагэтуль актыўна закидываў да усе на месцы. Усё яшчэ раю да яго зайсці, ён праходзіць Hollow Knight. Для разнастайнасці я пагляджу, што робіць зараз у нас The Lady's Cake. Ён зараз у сталкеры. Божухна. Які напружваючы чел. Так. Мне спідраніць The Lady's Cake сталкера першага, я так разумею, так? Не? Мне вельмі павольна працуе гэта самае. Call of Pripyat. Гэта першы у нас, по-моему. Я зараз можу наблад. Чел, калі ласка, успокойся. Вам вельмі не хапала паслухаць яго. Трэба было для гэтага лагера ісці. Давайте пойдем до The Lady's Cake сёння. Просто для разнастайнасці. А вам я жадаю добрага дня. І побачымся з вами заўтра. Так, The Lady's Cake. Добра вам папрацаваць, калі працуеце. Калі адпачываеце, добра адпачыць. До побачення. Боже, наверное, все не скончиваю. Полетели.